Так, проверка. Гук, як звычайна, нешта пачаў інтэрфейс дзіўную штуку рабіць. Так, тест. Тест. Можна яшчэ гласней крыху, вось так. Так. Ёсць гэта. Ёсць у нас. Гук ёсць паўсюль, цудоўна. Толькі прадпрагат не працуем. Вітаю ўсіх, вітаю арэгана. Вітаночки ўсім. Зараз. Вось, і прадпрагат у мяне з'явіўся нарэшце. І чатка ёсць. Цудоўна. Пераправяраю яшчэ гук. Крыху. Так, тест, нормально, добра. Тут у нас, глядзім, колькі гуня займае. Гуня даволі глосна, я хоць падцішаў яе. Але яна ўсё роўна трошкі заглосная. Так, добра. Ну, можа быць яшчэ нават. Хаця я лепей ужо у OBS прыб'ю. Так, вось так. Лепей. Добры дзень, усіх вітаю. Блин, нешта мне ўсё яшчэ гуня заглосна. Сёння працягваем гуляць у Bridge Constructor Portal. У нас уже быў адзін стрым. Мы цудоўна набудавалі масты. У нас цэлая інфраструктура ўжо пабудаваная. Дзе постутьютары? Халера, забыўся. Так, давайте постутьютар. Я абсолютно з головы вылетела, што постутьютар патрэбна запосціць. Я неяк мне ў галаве адклалася, што я яго запосціў наадварот. Типу, уже зроблена, можна не замарочвацца. Я ведаю, чаму я гэта самае пераключыўся, таму што я беларусізатор па новай ставіў. Так, зараз. Пум-пум-пум-пум. Пасты ў тьютар займаюць больш за ўсё ў падрыхтоўцы. Так. Так, зараз патрэбна нейкім арт знайсці афіцыйны. Bridge Constructor Portal. Тыц. Ёсць. Гэта гатова, і мы яшчэ блюскалі закінем. Раз. Два. Готово. Усё запосціў. Цудоўна. Ёсць. Готово. Што мы робім? У нас нормально так уже ўзроўняў. Мы зрабілі 22 ўзроўні, 21. Я так разумею, 30, гэта 30 засталося? Альбо нам яшчэ адкрыецца, не ведаю. Глядзім, карацей, тыркаем, тут не толькі каб шмат засталося. Гуня поўнасцю беларусізавана нават з агучкай, і гэта вельмі прыемна. Оп. Працягваем. Я не памятаю, што мы рабілі. Як мы гэта рабілі? Так. Мы пачынаем адсюль. Добра. Гэта сама, давайте трошки, пакуль я не уляцеў, арганізацыйнае, так? Наступны тыдзень, пакуль я до конца не вырашыў, што буду з ім рабіць, так? Мы гублялі чалавечкаў, гэта не благі план. Але чалавечкі так, галоўнае, каб транспорт быў дастаўлены і грузы, усё астатняе такое дадатковае. Дык вось, на панядзелак мы будзем гуляць у Divinity Original Sin 2, яшчэ адзін стрым, я жадаю трошки разабраць там квесты, якія ў нас накапіліся, і пазакрываць тое, што там, блин, падзавісла, просто не у квест-логі.
прывесці гульню ў парадак, скажам. А потым аўторак, серада, я шчыра ўсё яшчэ не ўпэўнены. Самы час было бы вызначыцца, але магчыма мы можам і па рулетцы зрабіць аўторак, сераду. У мяне нейкага прям пэўнага меркавання няма, што вам прям паказаць, так, але я магу што заўгодна запусціць, мне будзе весела. Вось, а вось гэта самае, ёсць варыянт зрабіць на наступным тыдні аўторак, сераду па рулетцы, і чацвер, пятніца, ну, як звычайна таксама. То бок мы рулетку будзем у пятніцу круціць на аўторак, атрымліваецца, вось такую штуку зрабіць. Трошкі дзіўную, не поўны прям тыдзень па рулетцы, але частковы. Вось так і, можа быць, і зробім. Такая вось ідэя. А потым ужо будзем глядзець. Добра. Што адбываецца? Вітаю, ВРВ Геймінг. Што мы робім? Гэта пераносім грузы з аднаго месца ў іншае. Час ад часу нават з чалавечкамі, якія тут адпраўляюцца. Для гэтага нам патрэбна. Што нам патрэбна? Нам патрэбна, каб яны трапілі ў гэты вось гэты партал, так? Пам-пам-пам. Што гэта ў нас? Тут можна падчапіцца, так? Раз. 2, 3. І мне патрэбна... Так, гэта яны пераключаюцца як платформы, але гэтага недастаткова, мне патрэбна, каб яно утрымлівалася нармальна. Вось так. Будуем просты мост. Вось гэтага павінна быць дастаткова, каб яны проста праехалі, правильно? Давайте аднаго адправім. Вось абсолютно цудоўна адпраўляецца. Ага. Вось тут та сакрэтачка і пачынаецца. Мне патрэбна, каб яна працягвала разганяцца. Гэта паскараючы гель. І мне патрэбна, каб яны разагналіся да такой хуткасці, каб яно прям праслізнула туды. Разумеў. Рабі лепей анонсы ў канкрэтны дзень, калі круціць рулетку і на які дзень. Дык глядзі, ты прыйшоў на паўслове, так? І праз 5 хвілін прыйдзе новы чалавек, і ён таксама не зразумее. Мне патрэбна анонс рабіць кожныя 5 хвілін, каб было зразумела ўсім. Вось такая ёсць праблема стрымінга невялічкая. Я сказаў, я паўтарыў 3 разы, што буду ў пятніцу круціць на аўторак. Хутчэй за ўсё. Ну, тыпу, я прям у моманце вызначаўся. Баннер паставіць? Куды я баннер паставлю? На стрым, тыпу, што, мы круцім? Не. Не, гэтага я рабіць не буду. Я тады лепей проста адмяню, не буду па рулетцы круціць, проста сам сабе пагуляю на наступным тыдні што-небудзь. Проста буду рандомна выбіраць сабе. Гэта ж не тыпу шоу у мяне нейкае. Ну, камон, я не буду так замарочвацца. Я, тыпу, як бы пабавіць час? Рулетка была бы неблагом. Вось оно ўсё прыняцце рашэння. Так, давайте. Трэба рэальна паскорыць неяк. Але яны павінны паверху тады прайсці. Вось так. І мы... Давайте на масце яшчэ адзін мост тады. Ой, блин, не атрымалася. Так, а як ты прыбіраешься? Вось так. Я ж нема такога прям, што планаванне там, тыпу, што ж мы будзем рабіць на наступ... Не, я вось прям зараз прагаварыў такі, давайте, можа, вось так зробім. Так, так, так. І мы зробім вось тут, вось такую хрень. Ніжэй ўсё роўна не атрымаецца. Ну, амаль тое, што я планаваў. Нешта не тое. Лухта нейка. Так.
Вось так, карацей, зробім. Просто ідэя ў тым, каб разагнаць і каб яно ў партал патрапіла, таму што зверху будаваць нічога нельга. Во! Выглядзіце. Цудоўна. Аўтакалону. Давайте, целый отряд отправляем их уже. Галоўнае, каб яны ўнізе там не стыкнулись один над адным. Давайте, давайте. Прыгажосць якая ідзе. Прям як балет. Вы паглядзіце на гэтую прыгажосць. Вітаю, танчик, танчики, танчика. Даследчы цэнтр клапоціцца пра здароўе ўсіх удзельнікаў. Таму ў зоне адпачынку вы можете знайсці капелюшы з прапеллерамі і падцяжкі. Перад пачаткам наступнага тэста станьце на адну нагу і запусціце прапеллер на сваім капелюшы. Для бяспечнага выканання мы раім наблізіцца да камеры відэаназірання. Так, менавіта, вось так. Лагістка 99-го ўзроўня, ну, мне прям падабаецца, ну, калі ўсё працуе як патрэбна. Тортик, ну, калі дачакаемся. Я ўвогуле не разумею, што ад мяне жадаюць тут. Не, ну я разумею, што ад мяне жадаюць, каб я адсюль адправіў вось сюды, так? Давайте просто адправім машину і паглядзім, што будзе. А божухна. Ну там усяго-то 6 чалавек загінула пры маёй спробе. Так. Так, добра. А чаму навошта тут гэты самы? А, ну і вось, адзін падае, другі пераключае. Так. І вось тут-то і сэнс. Мы павінны пабудаваць два масты, якія будуць правадзіць іх адзін за адным, так? Угу. Ну, давайте... Так, спачатку не гэты мост, а вось гэту штуку. Оп. Готово. Я тут нешта не вельмі размеркавана атрымаецца. Давайте трошки вось так зробім. Вось так. Готово. Самый звычайны простенький мост. Полотно. І давайте просто паглядзім, ці нармальна ён на такой даўжыні. Просто ён занадта далёкі. Звычайна ў такіх сітуацыях ужо нешта падпоркі нейкія патрэбны, таму што яго столькі секцый звычайна не бывае, нам патрэбна падтрымка. А для падтрымкі мы можам выкарыстаць вось гэтыя веровачкі. Вось так. І вось так. І тады яно павінна нармальна. О, яно размяркоўвае тады цэнтр увагу. Ага. Вось у чым праблема, так? Так, не разумею. Ніжні будзе хутчэй ехаць, чым верхні. Верхні будзе больш павольны. Але гэта праблема. Я не разумею. Зараз нешта гэта першы пазл, другі пазл, а мне нешта не гатовы. Нешта складана папёрла. А, слухайце, можа быць тады патрэбна, каб ніжні паехаў. Я зразумеў, што ад мяне ждаюць. Яны ждаюць, каб ніжні паехаў уверх, таму там паскарэнне ёсць. А верхні паехаў уніз. Вось такая лухта. Тады, мне патрэбна... О, гэта будзе цікавая канструкцыя, канешне. Тады вось так робім. Не той інструмент. Мне патрэбна вось так. І трошки пераскачыць, так. Толькі там падчапіць тады няма дзе. Блін, цікава. Цікава, як гэта будзе працаваць увогуле.
Так, ось так ось зробимо. Це буде наше полотно, так. Я зараз його побудую виключно, щоб один працював. Ось так. Блін. А як яно потім буде? Ми там можемо гэта яшчэ зрабіць як звычайны мост, то просто ён на размеркаванні будзе вельмі дзіўна ў яго, конечно. Я не ўпэўнены, што так можна пабудаваць увогуле. Ось так. Ось так. Так, так, так. Это мост, блин, без секцыі, а без ніжняй секцыі ён будзе неустойлівы. Ну, можна ось так заўсёды пачапіць і ось празрыстым яго зрабіць. Ён там не трымаецца трошки. Пропусціў один элемент. Так, гэты чал нормально праязджае. І робіць тое, што патрэбна. Зараз, цудоўна, я з першага разу пабудаваў тое, што патрэбна. Гэта просто цуд нейкі. Тады нам патрэбна адваротную штуку зрабіць, тыпу, якая пойдзе ўніз. Просто што вось гэты вузел занадта моцна жорсткі нейкі атрымліваецца. Давайте вось так зробім. Вось так, вось так. Ой, мне падаецца хрень нейкая. Атрымаецца так ці не? Назіраем, вось давайте зараз. Ніжні нормально вытрымаў, верхні амаль тое, што патрэбна. Я бы нават вось гэты трошки разогнаў. Падобна на праўду, падобна на праўду. Трымаецца неяк. Бам. Ладно. Гэта пытаецца з запасом трохі у нас, так? Я думаю, яго атрымаецца. Правильно. Оп. Ну, там чалавечкі трошки зляцелі, але пофіг на чалавечка. Хрен з імі, правильно? Нічога важнага. Так, вось так. Як гэтую штуку утрымліваць? Для мяне загадка. Блин, мне падаецца, яна ні халеры не будзе трымацца. Яно ж не вытрымае. Нават калі я... Блин, яно так будзе развалівацца. Гэта капзда. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, якая гэта будзе балючая хрень. Яна вытрымала. Воу, чат, яна вытрымала. Лютая конструкція. Так, ладно. Зараз. А зараз яны павінны просто прыехаць. Тут уже без розніцы як. Тут просто павінны быць шлях для двух. І яны просто павінны даехаць. Нічога складанага. Ось так зробім. Раз, два, три, чотири. Пум-пум. Не то. Тут-тут-тум. Да що ж такое? Раз. Тин, тин, тин. Оп, оп, оп. Як з раніцы я магу? Што магу? Так. Альбо не магу. І вось так. Ну давайте вось так спробуем. Он трымаецца? Я один сегмент пропустил. Вось так. Трымаецца, трымаецца. Поехали. Это вельмі цікаво. Уй. Там чалавечкі трошки зачапляюцца, але ладно. Ну. Зараз засталося толькі аўтакалону, каб гэта ўсё вытрымала. Ну, вы паглядзіце, які я просто майстар інжынера. Ну, кайфы. І ніхто не помер. Амаль. Так.
грузовым кубом-компаньоном можно прикрываться от огню туреляў. Угу. Грузовым кубом компаньону можна прикрывацца да агню турэляў. Як гэта павінна працаваць? Добра, машынка, выязджай. Ага. Зразумеў. Ладно, пытанняў няма. Так, па-па-па-пам. У выніку у нас павінен уніз пайсці адзін гэты. А што калі... Ну ладно, давайте. Я просто зраблю пакуль вось такую штуку і паназіраем. Ну, як паназіраем? Нам патрэбна, каб гэта ўсё трымалася, таму мы будзем рабіць вось так і вось так. Так. Нам патрэбна, каб гэтая штука мела аснову наверсе. Таму мы робім жорсткую канструкцыю, якая будзе апорай зверху. Это яна. Это наша апора. Блин, паутиная сетка нейкая трымаецца. Яна не будзе трымацца. Давайте вось так робім. Вось так яна будзе плюс-мінус размяркоўваць, але гэта ўсё роўна нейкая лухта. Патрэбна жорсткасць управа неяк дадаць. Вось так дададзім. Але яна будзе правісаць. Божухна. Не пытайце, што я зараз будую. Я просто будую, каб яно хаця бы трымалася. Яно зараз павінна трымацца. Але напружанне вось тут вельмі моцнае. Трэба зверху яшчэ веровачкам падтрымаць. І вось так. Калі ёсць магчымасць яшчэ... Не, вось так не атрымаецца. Ладно. О, вось так трымаецца лепей. Паніка. Угу. Добра. Тады мы робім вось такую штуку. Ну, гэта нават не важна, што яно тут будзе. Вось такую штуку. Яно павінна ўпасть зверху, праваліцца, і мы павінны нейкім чынам яшчэ вось так зрабіць, каб яно пераскочыла. Вось такая прыкладна канструкцыя павінна быць. Давай-ка ты. Лёгка. З першага разу. Вы паглядзіце. Аўтакалона не вытрымае гэтага, праўда. Ау. Абсолютно нормально. З аўтакалонай атрымліваецца. О, не, не вытрымлівае, не вытрымлівае. А, апошні. Упс. Не доедешь ты. Не, в принципе, неплохо катается. Вы поглядите на яго. Ён першы раз на гэтай працы. Ён не ведае... Мне падаецца, не ведае, дзе там кнопка стоп на гэтаму пагрузчыке. Магчыма, і няма. Aperture Science рознае можна зрабіць. Хутчэй за ўсё там кнопкі стоп просто няма. Не, дакладна няма. Так, вяртаемся ў будаўніцтва. Крыху вось гэта зробім вось так. І тут мы дапаможам гэтай канструкцыі яшчэ крыху. Я размяркую вагу яе. Дадам вагі, але я размяркую яе крыху. Каб яна была больш устойлівая, больш жорсткая канструкцыя. Так. Блин, веровочка там, конечно, прям напруживается. Адразу зламалася. Она просто адразу зламалася. Яшчэ горш. Блин, просто не хапае опоры нормально. Яно больш з увагі стала, і яно стало горш. Вось оно. Давайте дададзім вось тут жорстка. Ой, не то, гэта не то. Глядзіце, чат, якая штука. Я не ўпэўнены, што рабіць у аўторак сераду, і мы што зробім? У аўторак сераду мы будзем... Трымайся. У аўторак сераду наступнае мы будзем гуляць па рулетцы, а гэта значыць, што ў пятніцу мы будзем круціць рулетку на аўторак. Вось. А ў панядзелак будзе Divinity Original Sin 2,
і на гэтым будзем скончваць марафон, але я жадаю прывесці ў парадак гэтыя самыя квесты і паглядзець, паспрабаваць якой-небудзь бойку больш высокага ўзроўню, з якімі мне былі праблемы да таго. А вось, ці ўсё я зрабіў, ну тыпу, што, ці рэальна патрэбна гэта было зрабіць дагэтуль. Вось, так. Та-та-та-та-та-та. Пум-пум-пум. А, і гэтая канструкцыя абожухна. А тут мне патрэбна будзе ў два бакі. Ой, будзе тут балючы чат. Вось. Так што, калі што, рыхтуйцеся, у нас будзе... А калі гэта значыць, што калі на наступным тыдні будзе 4 стрымы па рулетках, гэта значыць, што 4 гульні вылеціць, таму, калі ласка, звяртайце ўвагу, што ў спісе на вылет. Увага. Будьте асцярожны. Дзверы зачыняюцца, можа быць, штосьці вылеціць. Зараз, каб зразумець усё. Тут есть такая штука. Ён паскараецца краху, гэта добра, ладно. Але глядзіце, якая справа. Зверху тут есть кнопка, якая открывае дзверы злева, так? То бок, каб праехаць сюды ўлева, мне патрэбна праехаць управа. Толькі канструкцыя такая, што для адной машынкі гэта не складана, а вось для некалькіх гэта ўжо бяда. Так, крыху не дацягнуўся. Мы зараз арачны мост трошки зробім. В прынцыпе, яго можна было бы і вось так зрабіць. Нармальна будзе трымацца. Толькі я не памятаю, як... Вось так. Вось так. Вось так і вось так. Це будзе наша арачка. Я не прадзяваўся. Ўсё ж такі патрэбна было раздзяляць. Гэта штука павінна быць раздзелена. Лухтанейка. Ось так. Ён ледзь трымаецца, і там справа просто жесть, якое напружанне ідзе. Это лухтанейка, не канструкцыя. Тут месца для арачнага нармальнага не хапае. Тады будзе падвесны. Не праблема. Зробім па-іншаму. Спачатку давай ты на паўгадзінкі падрубішся, цяпер аніводная халерання на мае выклікі не адказвае. Хто тут на бальнічным, а? Ачмурылі. Працоўнікі года. У тебя ж бальнічна ўсё яшчэ, правильно? Ты ўсё яшчэ, ну, хоць і дома, але на бальнічным. Так. Мне патрэбна зрабіць вось гэтыя, вось тут больш кароткімі, вось так зрабіць. І гэта ўсё ж такі арачны будзе, але часткова, так? Мы вось тут будзем просто падтрымку мець дадатковую. Блин, крыху тут не дацягваецца. Вось так зробім. Оп. Сэнс проста арачнага ў тым, каб напруга размеркавалася роўненька. Вось як мы робім... Насамрэч, вось гэта зверху, калі я будую, вось свае звычайныя масткі, вось такія, я зараз пакажу. Вось гэта. Гэта насамрэч арачны мост. Это такі ж арачны мост, і канцэпт той же сам, толькі арка знаходзіцца зверху. Большасць мостоў, якія вы назіраеце, яны альбо вось такія, якія я зараз пабудаваў, альбо тое, што справа, альбо тое, што злева. Канцэпт у іх адзін і той жа. Размеркаванне па дузе вагі, так? Вось прыкладна так яна працуе. Просто тут арка знаходзіцца зверху, а тут яна знаходзіцца знізу. Знізу пабудаваць складаней, і яна менш, ну, типу, але яна можа быць, яе можна паўтараць бясконца, таму што можна калоны паставіць нейкія. Так, а давай, калі дозваліліся да панядзелка, то ты ў яго гуляць не будзеш. Не халеры сабе. Брутальна. До панядзелка дакладна. А будуць нейкія тыпы тэсты, каб праверыць, альбо штосьці такое.
Ці просто вось, ну, до панядзелка, вядома, і ўсё. Мне раптоўна, мне падаецца, у мяне гук стаў цішэй. Не? Просто не... Мне такое адчуванне, што... У мяне, ведаеце, у мяне пачалася нейкая праблема з інтэрфейсам. І ён, конечно, не абнаўляўся, ні халеры, просто ён пачаў... У мяне тут вінда вырубалася. Ну, типу, змяняла мне гучнасць. То... Так. Ну вось мне, дарэчы, мой інтэрфейс жадае абнавіцца. Зараз я крыху голоснасцю ім падыму. Мне падаецца, ён неяк просто спрабуе мяне аўтаматычна падраўніваць. Ну, у сэнсе, што ратаваць мой гук. Але гэта не патрэбна. Неабходнасці няма. Так, ёсць. Поехали. Этот чел спокойно тут проезжае. Калі што, можна там скарыстацца яшчэ дадатковымі і... Так, вось ён. Дваротны бок ён спокойно таксама едзе. Нормально. А у чым падвох з калоны? З калоны будзе проста складаней, таму што яны адзін аднаму будуць перашкаджаць. Вось гэта. Ім патрэбна удалы момант таго, каб яны размінуліся зрабіць. Вось тыпу, вось гэта мяне цікавіць. То бок, каб проста калона тут праехала, тут павінна быць зусім іншая канструкцыя. Гэта супер простая канструкцыя. 2 масты, так. Але тэарэтычна тут павінна быць 2 паралельных маста. Страхоўка. Дзякуй вялікі за гэта сама, за тое, што падтрымліваеш. Дзякуй вялікі. На транзістар адпраўляецца. Колькі у нас зараз? У нас курс 2000? Зараз магу памыляцца. Зараз я прям пагляджу. Я просто не ўпэўнен. Я, па-моему, усе паведамленні абнаўляў, але я магу памыляцца зараз. Зараз я прям пайду і пагляджу. Так, 2500 за один. Дякую, Ріки. Так. Тады гэта ўся канструкцыя просто ідзе нахрен. Просто ўсё не так трэба будаваць. Я бачу, як яны аўтакалоны ідуць, гэта не тое. Гэта ўсё не тое. Звычайныя масты тут не дапамогуць. Гэта павінны быць трампліны. І трампліны вельмі цікавыя, так? У нас будзе трамплін, які будзе ісці вось сюды. Давайте паглядзім, як далёка ён можа цягнуцца. Так, там вяровачкай просто даб'ем. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё, што мне патрэбна. Просто цікава, як далёка ён можа даляцець на адной платформе. Гэтага амаль хапае нават. Тэарэтычна. Калі вось так, то ён можа і даляцець нават. Усё херня падавай панове. Літаральна яно тут па-іншаму не атрымаецца. Вось оно прызямляецца тут. Але пачакайце-ка. А як яны тады назад будуць? Не, назад будуць, можа быць, гэта будзе трамплінам, але трошкі і дзіўным трамплінам, карацей. Гэта будзе трамплінам... У мяне ёсць ідэйка, карацей. Чат. Глядзіце, якая цікавая штука будзе зараз. Ты і вось сюды. Вось так. Але я з іншага боку зараз будую, па сутнасці, звычайны мост. Гэта будзе трамплін-падманка. Гэта ніякі не трамплін. Гэта будзе вось так. Ідэя ў тым, каб яны адна частка падлятала над іншай. То бок, ну, па сутнасці, адзін будзе проста падлятаць. Вось так. То бок, ідэя ў тым, каб адзін пералетал на другім. Ось так. Тут. І тэарэтычна, калі ён будзе тут праязджаць, то он можа нармальна праехаць. Калі таймінг будзе ўдалы. Яшчэ не факт, што будзе таймінг ідэальны. Нармальна летаюць, так? Цудоўна. А тут просто ёсць яшчэ гель, які паскарае, і ён ратуе трохі. І глядзіце, ён-то ў любым выпадку будзе прызямляцца тут. Альбо наадварот трэба трамплін зрабіць. Ладно, пакуль давайте ў гэты бок будаваць, а там потым разбяромся. Так, гэтая штука з гэтага боку. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Блин, я по звучцы просто звычайны мост будую. Не-не-не-не. Отставить. Ніякіх нормальных мостов.
Мне патрэбна тады, каб па такой жа логіцы, мне патрэбна мост, які будзе ў гэты бок. Ён будзе нармальны. Яму ж патрэбна ехаць уверх, правільна? Таму яму патрэбны проста звычайны мост. А вось назад патрэбны нейкі трамплін. Тады робім такую ж канструкцыю, типу вось такога. І мы робім вось так. Этую штуку там не падчэпіцца, так? Атрымаецца? Дацягнецца. Цудоўна. Это будет наш трамплин в один бок. Это наша жорсткасць будзе. Такую мы вось так падчэпім. Вось. І яно, в прынцыпе, ўсё трымае. Аўтакалона, калі ласачка. Глядзім. Лухта можа поўная атрымацца, але давайте паназіраем пакуль. Ой, тут правісае. Ой, тут правісае моцна. О! Яно нават амаль працуе. Яно амаль працуе нават. Так, глядзіце, вось так зробім. Вось гэтая штука, яна на здзіўленне павінна выканаць... Блін, яна не можа пачапіцца вось так. Давайте вось гэтую частку падымем крыху. І я зраблю тут арку. Вось гэта будзе нашай аркай, якая будзе гэта падтрымліваць усё. Верхняя арка тут не атрымаецца. Вось такое зробім. Тайминг же не будет совпадать. А совпадал большую частку? Большую частку часу он совпадал нормально. А вы зараз не совпадаю. Так. Мы зробім гэтую штуку ніжэй. І тут веровочку падчэпім. Калі што там зверху можна яшчэ пабудаваць тэарэтычна. Ну, то бок паспрабаваць вось там вось разбудаваць нейкую платформу з гэтага боку. Таму што тут па сутнасці ёсць усе магчымасці для гэтага. Вось так. Вось так. Я зраблю нейкую штуку, типу як платформу, каб... Ну, там, не, там лухта пачынаецца. Давайте потым, калі атрымаецца. Не буду казаць, я казаў. Але ж ты сказаў, я казаў. Так. Оп. Вось гэты таймінг не совпадае, так? Нам патрэбна... Можа быць, реально зверху просто пабудаваць вось канструкцыю. Так. Вось так. Вось так. Вось так, вось так. І тут яшчэ. Блін, там проста няма аба што абаперціся, вось у чым праблема. І не будзе аба што абаперціся. Яно будзе проста вось так. Типу дзіўнай лухтой трымацца. Вось она трымаецца крыху. Я бы мог нават вось такую штуку типу зрабіць. Давайте поедзе одна машинка. Давайте зараз паспрабуем. Ну, амаль. Далей яно не вельмі можа. Крышток это на выпадак, калі я дапхаю абаляванне да дурняў, бо у вашых почках нешта зашмат каштуе. Угу. Так. Трэба з таймінгам, мне падаецца, бессэнсоўна. Рампы неплохая была ідэя, але ўся гэта канструкцыя зараз нахрен ідзе просто. Альбо як мінімум правую частку перарабіць. Вось. Левая частка хрен з ёю, а вось давайте, можа быць, ну так, ладно, давайте левую пакуль пакідаем, правую перарабляем полностью. Яна просто нахрен ідзе, трэба думаць. Мне патрэбна вырашыць праблему таго, што яны вось калі настукаюцца, так, мне патрэбна ў адваротны бок. Яна вылятае тут. Я там уже ведаем. Мы тэарэтычна можам зрабіць ось такую канструкцыю, рабіць яшчэ платформу, так? Так. Тыц. Давай. Тыц. Это будет параллельный мосток, так, у нас. Вот тут яшчэ. Блин, крыху не дотягнулся. Оп. Ой.
Тиц. Теоретично, о, блін. Так воно буде триматися? Тримається. Зробимо зараз мост знизу. Я просто ждаю им разъезд, типу, зробити, щоб вони просто по розному їхали і повністю один одного позбігання. Хай тримається. До речі, їх це можна як упор зробити. Пам-пам-пам. Так. Щось я продівався. Десь я продівався докладно. Ні, тримається, ви поглядите. Дивно. Дивно, що воно тримається. Давайте поглядим. Спочатку по низі йдуть обратно по версії. Типу двойні, просто два мостки паралельних, без спроби у таймінгі. Ладно, давай. Давай зробимо двойні мостки просто. Это может быть и попростее будет так-то. Так. Так, только тут он не пролезе. Ось так. Там, сподіваюся, пролезуть. Давай поглядим. Ладно. Окраїна простей. Мої цікаві ідеї з рампами нікому нахрен не потрібні. Так, ось тут трошки низьковато для їх було зараз під змінимо. Що буде, коли гульня на першому місці і у топі, і у ботами? У нас завсёды спочатку визначається гульня переможця, а потім викидається гульня. То бок, сьогодні у нас четвер, правильно? На завтра визначається гульня. Уявимо собі, що гульня на першому місці знаходиться так само і на виліт. Спочатку приймається переможця, а потім визначається той, хто вилітає. Так що це буде наступна гульня одразу. Ну, типу, номер 2 у такій ситуації. Так. Пум. Так, ось наша арочка. Звичайна, сама звичайна арочка тримається тут. Але поверху ми пустимо ще один мост. Який пройде ось так. І він повинен буде триматися на той же самій арочці. Єдине, що може бути віровочками ще почепимо, коли этого не хопить. Ось так. Тут занадто мало місця, мені подається. Не одолюють проїхати. Давайте перевіримо. Оу, йоу, як дренно. Я бачно, як перенапружується ця частка. Я зараз коли зверху поїду, вся ця конструкція просто ляснеться. Тому що напруга буде на усю. І там один одному перешкоджають. Ну, в принципі, розберуться ніяк, правильно? Ніхто не пострадав. Оп, бачите? Як і задумано. А ви, це саме, клопотілися. Усе нормально, бачите? З першого разу без ніяких проблем, абсолютно. Давайте мне, блин, кожен раз я щось голосно скажу, і у мене затишає автоматом інтерфейс мене. Інтерфейс може гэтага не робити, коли ласка. Вось, отключить гэту сейф. Вот что мне затишало. Вось оно, у чым проблема. Чомусь была, я, может быть, на інтерфейсі натиснув штуку сейф. Альбо коти натиснули. Хотя мене автоматом затишало, коли я трохи наверх заходив. Але, ну, подумаєш один раз. Ты что, человечков уже убил? Яких человечков? Ничего не ведаю. Идем далее. У гэтым тэставанні вам упершыню спатрэбіцца пабудаваць у верхняй частцы камеры падвесны мост. Добра. Цяпер мы павінны прачытаць вам матывацыйную цытату. База данных не падлучана. І не трэба саромецца вывучаць эфектыўныя метады будаўніцтва ў бібліятэцы найлепшых практык.
Найлепшыя практыкі. Трохвугольнікі, добра, падвесныя, невялікія вуглы неэфектыўныя. Так, аркі, як правильно будаваць, вуглы, гайданне, апарады. О, гэта нічога новага. Так. А, тыпу ён падвесны, у сэнсе, што ён будзе ўвогуле вісець. Таму што рэальна тут ніяк па-іншаму. Мне патрэбна праз партал іх усіх правесці. Каты струменілі і націснулі. Ну, каты тут носяцца час ад часу, яны могуць націснуць што-небудзь на інтэрфейсе. Просто мяне здзіўляла, чаму ў мяне голас падзацішаецца раптоўна. Я просто, ну, сяджу большую частку часу, кажу спакойна, і таму, каб мяне зусім ціха не было чуйна, я падвышаю голоснасць. Ну, я тады чую сам сябе добра ў навушніках, таму што ў параўнанні, ну, на стрымах на іншыя, якія можаце зайсці, яны гласней усе былі. Я ўсё спрабаваў выправіць гэтую праблему, то што я на стрыме адносна ціхі. Вось, не адносна гульні, то бок унутры свайго канала я нармальна, але адносна іншага контента на тым жа Ютубе, там, на тым жа Твічы, я ціхі, прям ціхі-ціхі. Вось, і я спрабаваў гэта выправіць, падаецца, плюс-мінус выправіў, але вось пачалі праблему тым, што, тыпу, некаторыя штукі спрабуюць мой голас зацішыць, таму што занадта глосны. Вось. Гэта дзве барады такія, якія не вырашаюць ніяк. Глядзіце. Мне патрэбны падвесны мост, літаральна. Ён павінен быць падвесны у вельмі дзіўным сэнсе. Ён будзе вось такі. Раз падвесны, два падвесны. У меня ўсяго 3 кропкі будзе, так? Як мінімум 3 кропкі. Ён будзе падвесны ў сэнсе, што ён будзе літаральна проста вісець. Так. Это такая невялічкая гандола будзе па сутнасці. Так. Вось так. Это ўсё арка наша. Это ні халеры трымацца не будзе, чат. Я зараз кажу на то, што я пабудаваў, на тое, што рукамі вось гэтымі сваімі зрабіў, і гэта поўная лухта нейкая. Штосьці мне падказвае, не пражыве гэта доўга. Так, гэта занадта вялікая вага. А мне патрэбна больш. Мне патрэбна яшчэ і ў канструкцыі дадаць вось такія штукі. Это жесть. Як яно, што я павінен зрабіць, каб яно трымалася, я не ведаю насамрэч. Я буду зараз рабіць шмат веровак, вось так. І ўсё, мне больш не дазволіць яно нармальна, так? Ты трымаешся? Не трымаешся. Яно ўсё разрываецца. Просто яно праблема ў тым, што яно проста занадта цяжкая. І будаваць праз чырвонае я не магу. Ну, альбо вялікую колькасць проста тут, ну, то бок мост нармальны, так? Калі я проста адчапіцца ад вось гэтага, так? То адзінае, што я магу, гэта падвесіць больш яшчэ веровак. Death of the Reprobate. На Death of the Reprobate адправляецца 100, дзякуй вялікі.
Так, гэтага мала. Гэтага прям мала, гэтага не хопіць. Просто я толькі павялічваю складанасць сістэмы, і яна важыць толькі больш. Я не вырашаю праблему, я толькі дадаю новых. Што калі я вось так зраблю? Хаця бы аблегчу трохі. Ага, яна трымаецца хаця бы. Яна хаця бы трымаецца. Адзінае, што вось сюды патрэбна. Гэта. Вось так. Але ціск ідзе ўніз. Да, вось тут трэба вырашыць праблему. Мы зараз зробім так, каб яна не магла больш уверх рухацца. Яна будзе ўпірацца вось так. Але ўпіраецца яна недастаткова. Вось так мы пакінем. Але ён потым уходзін... Калі ён уходзіць уніз, мне патрэбна наадварот падняць гэтую частку. І можа быць як рампу разлічваць, што яна спрацуе. Бо, ну, бачыце, яно сціскаецца і вось так працуе. Машынка, праедь. Ох ты ж, балюча як ідзе. Упс. Уй. Вось так зробім. І мы гэту секцыю пераробім. Нам спатрэбіцца 2 кавалкі дадатковых, так? І я таксама зраблю тут 2 кавалкі яшчэ. Вось так. Вось так, вось так і вось так. Ён павінен лепей размеркаваць тады нагрузку. Усё роўна вельмі вялікі ціск вось на гэтую частку. Але гэта і ёсць моя арка, якая асноўная трымае. Оп. Уй. Ладно. Інжынерія штодзень, ну. Ушкалка, да тут, блин, капец. Веровачак не хапае. Трэба яшчэ вось такую штуку зрабіць і вось такую. І мы яшчэ одну вероўку дададзем, таму што там на мяжы, калі калона паедзе, гэта дакладна нічога не вытрымае. Вось, зверху плюс-мінус нармальна. Але калі ён едзе, бачна напружанне. Вось. Уй. Бах. Што? Ну правильно, мне прям траекторыю паказваюць. Так, мне патрэбна для яго звычайны мост. Тут насамрэч давайте тут мы тут звычайнымі мастамі можам усё вырашыць спакойна. Пум. Так, ён пролятае вось праз гэтую секцыю, але мы зробім нечаканае тут рашэнне для моста. Мы зробім гэта мост, у якога будзе такая тыц. Мы зробім мост, у якога будзе раптоўна вось тут секцыя, і тут не будзе. Вось такая прыкладна хрень. І з гэтага боку мы пабудуем яшчэ адзін мост. Таксама вельмі просты, гэта будзе проста звычайны мост. Нічога такога. Не дацягваецца. Ось так зробім. Оп. Ну. Эх, блин. Давайте пакуль прыбяром гэтыя секцыі, пусть это прямо пойдзе. Оп. Оп. І мы робім вось так, вось так, вось так, вось так. Вось так. Чудоўна. Трошки як арку. Таму што не працуе як арачка. Вось так. Ой. Ой. Тик. Режим, вось. Готово. У гэтага моста кое-чаго не хапае ўнізе. Ладно, давайте паназіраем, як он праедзе, хаця бы тэстава. Так. Ага. Крыху косяк. Вось так. І тут зробім. Гэта насамрэч павінна быць усё ў парадку. Яно прям павінна быць тое, што патрэбна. Крыху не тое, што патрэбна. І давайте гэтую частку зробім больш аркай, потому што яна не зусім арка. З гэтую можна больш цэнтральна так зрабіць.
Усё, у нас тут больше месца, каб прымаць рашэнне. Плюп. Проехал тут. Оп. И спокойненько проехал. Давайте, поехали. Давайте поглядим. О, не, о, не. О, божухна. Не, калі ласка, не ў такіх колькасцях. Зато один проезжаем. Так, это кабзда, чат. Это прям кабзда. Трэба размяркоўваць яшчэ сілу. Трэба рабіць вось так. Потому что яно просто не вытрымлівае. Колонна, калі ласачка. Оп. А, ну это дорвется просто вверху. Ау. Досягнение. 100 тестовых машин знищено. Неблагое такое досягнение. И что я могу зрабіць? Я ж не дацягнуся. О, я дацягваюся і так далёка яшчэ. Яшчэ больш вяровак. Калі не ведаеш, калі думаеш, што вяровак дастаткова, то ты памыляешься. Вяровак можна яшчэ больш заўсёды. Ай, ай, ай. Там унізе амаль атрымалася, але вось гэта мяне вось у яго праблемка трошки. Хто так ездзіць? Вы тэхніку бяспекі ўвогуле чыталі? Вось хто так ездзіць? Вось таму мы чалавечка выгубляем. Вось за гэтага. Гэта не праблема. Вось гэты чел праблема. Я знайшоў праблему гэтага моста. Так, ведаеце што? Як не дзіўна, але магчыма дадаць сюды больш вагі, і гэта вырашыць праблему. Просто вагі. Гэта абсалютна просто абсурдна, таму што яно гойдаецца, так? І мне патрэбна, каб яно гойднулася ў правільны бок, у правільны момант. Бачце? Гэта не выправіла нічога, просто вага. Вось там канструкцыя моя трошки зламалася. Один не доехал. Я упэўнены, што один, які не доехал, быў з чэлам, які сядзеў не па тэхніцы бяспецы. Ось так зробім. Угу. Упс. Так, ну не настолькі катастрафічна выглядае, але ўсё роўна не вельмі добра. Одна секцыя. Падумаеш, абваліўся мост пасля аўтакалоны. Галоўна, што ён абваліўся своечасова. Разумееце? Это не важна, колькі трымаецца ваш мост. Галоўнае, каб ён выканаў сваю задачу. Інжынеры. Звярніце ўвагу, што затуманены зрок не ўваходзіць у пратакол тэставання. Гэта пабочны эфект ад выкарыстання абарачальных дошак Aperture Science. Окей. Часціцы, якія вылучаюцца падчас ператварэння ў дарогу, у рэдкіх выпадках могуць раз'есці акуляры, кантактныя лінзы і рагавіцу. Так, што адбываецца тут? Гэтая сфера б'ецца, так? А машына выязджае адсюль? І ў чым праблема? Ага. Мастоў будаваць не патрэбна, патрэбна правесці сферу і не забіць машынку. Пабочны эфект ад недахопу торціку. Ну так, мне таксама з рук сапсуецца, калі торціка не хапаем. Так. Тады мы робім вось так, такую вось канструкцыю. Мы робім вось так.
Таму што яна павінна будзе па сутнасці зеркаліць. Вось так, і тут будзе адбівацца. Далей... нам спатрэбіцца вось так яшчэ. Паўтараючы яе. Далей... Пум-пум-пум. Тут без розніцы дзе канкрэтна. Вось так. Я не упэўнены наконт вуглоў, вуглы нейк паехалі ў мяне. Ладно, давайте паглядзім. Амаль. Неправильный вугол, гэта не 45. Вось так будзе. Нешта не тое, там крыху збіваецца. Гэта не 45, што ли? Так, гэта было не 45 з самага пачатку. І гэта не 45, вось гэта не 45. Вось так яно будзе 45. Не. Няўжо. Вось оно. Не, оно было 45, хутчэй за ўсё. Так, ты у нас... По выглядзе, блин, 45. Ладно, давайте. Во. Роўна ляціць. Усё, то, што патрэбна. Ну, амаль, ён мне... Быццам бы крыху падзбіваецца. Ладно, гэта не вельмі прынцыпова. Ён там трошки падбрыў чалавечкаў, якія едуць, але гэта не такая вялікая бяда, правильно? Такая фішка. Апошні заскок на мост зруйнаваны. Ну, гэта частка дызайна. Просто частка дызайна. Вы мостов таких не бачылі, што ли? Абсолютно нормально. Абсолютно нормально. Так, мне ж патрэбна цікавую штуку зрабіць. Ён будзе ляцець вось тут, прыкладна, на гэтым узроўні. Не, не збіваецца, он роўна па лініі ляціць. Не, я крыху не па лініі. Крыху. Я не разумею, чаму, праўда. Хутчэй за ўсё ад вібрацыі моста ад удараў. Таму што тут падаецца 45 градусаў усё просто прям пастаўлена. Больш жорстка пабудаваць я нават не ведаю як. Ну, можна, дарэчы, паспрабаваць яшчэ вось такую жорсткасць дадаць. Каб менш вібрацыя было. Во, ён зараз больш роўна ляціць. І прылятае ён у гэтую кропку вось у гэтай пазіцыі, так? Нам па сутнасці патрэбна вось у гэтай пазіцыі зрабіць нейкую канструкцыю, якая будзе проста рабіць гэта самае. Адбіваць пад 45 градусаў уверх. Вось так нават. Вось так зробім. Это 45. Падаецца? Будем лічыць, што 45. Это не так, як я чакаў, што ён будзе працаваць, але падыдзе. Нормально. Нормально, бачите? Галоўнае, што працуе. А вот так колонна, можете спокойно ехать. Тут бяспечна. Ведаеце, гэтая рампа, вы думалі, што яна толькі для таго, каб адбіваць гэты шарик, яна яшчэ праверка на тэхніку безопасности, карацей. Ведаеце, як вузкае месца, типу, для праезда вялікіх грузавікоў, так? Типу, там адзначана, што не вышэй за ось пэўную вышыню. Эта штука праверяе тэхніку бяспекі, бачце. Тут застанецца у гэтым пагрузчыку толькі тых, хто выконваюць тэхніку бяспекі. Бачце, якая праверка профпрыгоднасці. Эфектыўна. Трэба паўсюль такія ставіць. Што можна зрабіць? Я нават не уяўляю сабе, што тут адбываецца. Тут ужо нейкая канструкцыя пабудавана. Добра.
што калі куды мы павінны ехаць? Што? Так, гэта масток нават працуе. There you are. А, усё, так, тут турэлі. Добра, давайте просто прыбяром гэта пакуль. Таму што тут дакладна прыйдзецца рабіць нешта лютае. Так, разбіраемся па парадку. Мы вылетаем вось адсюль. І мы павінны трапіць вось сюды. Але. Зараз, ведаеце, як машына Голдберга будзе. Гэта такі, ведаеце, типу ланцужок, типу шарик коціцца, стукае банан падае швабра, і вось гэта там більярдны шар коціцца, і вось такое, потом падае ланцужок кніг, і потом запускае вам радыё, напрыклад, уся гэтая хренацень. Гэта машына Голдберга, по-мойму, як я імя не пераблытаў. І вось літаральна мы зараз такую ж хератню, мне падаецца, будзем рабіць, каб гэта ўсё запусціць, каб яно тут нешта зрабіла. Каточак збягае ў жах, ну гэта абавязкова. Ну, з іншага боку, каб пабудаваць такую машыну, табе патрэбна гэтую лухту будаваць даволі доўга, і каб яна падала мільён разоў, каб все спрацавала нармальна. Ось. Так. Карацей. Не, я ні халер не разумею. Давайте ад адваротнага, так? Нам патрэбна знішчыць две турэлі, так? Турэль нумер 1, вось гэтая, так? Гэту турэль мы можам знішчыць тым, што уронім сюды кубік, правильно? Нам патрэбна жоўты партал, вось тут. Добра. Каб знішчыць турэль нумар 2, я не ўпэўнены, што я павінен зрабіць. Я хутчэй за ўсё павінен адключыць лазеры, але лазеры, мне падаецца, не адключаюцца, ні халеры. Я не разумею. Ладно, давайте хотя бы з одной турелі пачнём. Давайте з одной турелі пачнём, а там разбяромся. Гэта турель. Каб яе знішчыць, патрэбна ў жоўты ўраніць. То бок, па сутнасці, мне патрэбна вось такую штуку зрабіць, і ўсё. І ён там упадзе, сам па сабе. Ну, можна вось яшчэ вось так зрабіць. Але, каб ён упаў, мне патрэбна націснуць вось на гэтую кнопку. А для гэтага мне патрэбна, каб машынка праехала там. Каб машынка праехала там, мне патрэбна пабудаваць мост туды ўніз. Будуем мост уніз. Но я зараз просто па парадку выконваю, я нават не ведаю, куды гэта вядзе, таму што тут... Ну, давай, цягніся. Ну, гульня, давай. Вось. Яна не жадала брацца. Цікава, я зараз буду канструкцыю, але гэта канструкцыя, па сутнасці, просто падмурак для таго, каб палезці ўніз. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. І, ну, давайте, напрыклад, ось так. Ты трымаешься хаця бы? Такое сабе, ён трымаецца. Давайте тут занадта доўгія ногі гэтыя. Трэба яе больш вось такую... жорсткую арку зрабіць. О, яна нават трымацца будзе. Вось. Зараз яна больш упора туды ідзе. Так, таму што уніз у нас пойдзе даволі вялікая канструкцыя. Мы зробім вось так. Мы зробім вось так, вось так. Мы зробім вось такую хрень. Мы зробім вось такую хрень. Тыц, тыц. І ўсё. І альбо не. Альбо ўсё. Давайте паглядзім, што яна будзе рабіць. Яна штосьці робіць. Ладно, добра, працягваем. Тыц, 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 тыц. Так. Бо я такое пабудаваў, я не ведаю. Я не ведаю, нават зараз не ўпэўнены, навошта мне гэтая верхняя частка была пабудавана. Так, мне патрэбна зараз ніжнюю штуку зрабіць. Гэта будзе як ніжні мост такі. Вось такі. І ён будзе трымацца якраз таки на тым, што зверху. Давайте проверим. Нешта жорсткаватае ўніз пайшоў. Оп. Нормально, подойдем.
У гэтай штукі жорсткасці трохі не хапае. Вось так. Можна, в прынцыпе, не спяшацца, таму што тут у нас спатрэбіцца яшчэ адзін мост. Раз. Раз, два, тры. Так. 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 Ёсць. Ой. Так, я вось гэта не пераўтварыў. Ось так зробім. Ну-ка. Штосьці адбываецца. Бэм. Добра. Так, мінус одна турель. Ага, і потым гэты чел і вось зараз я зразумеў, навошта я гэтую штуку будаваў. Глядзіце, зараз на аснове вось гэтай хрэнацені мы пабудуем новую хрэнацень. І інжынерная проста інсепшн адбываецца. Хрэнацень, каб будаваць хрэнацень. У прынцыпе, я так тлумачу ўсю інжынерію. Так, так, так. Пум, пум, пум. Вось так. Напрыклад. Можа быць. Падыдзе. Вы не пытайце, што за пачвару я зараз тут пабудаваў. Это альбо нешта вельмі прыгожае, альбо нешта вельмі жудаснае. Я одну рэч забыў. Так. А як мне зрабіць, што калі ён выязджае, поедзе вось сюды? Ладно, давайте паглядзім, што будзе гэта рабіць. Вось так. Паглядзім, што атрымаецца з гэтага. На больше хрэнаценяў, ну. Зверху. Так. Штосьці... Што адбылося не так? Што адбылося? Так, чел, ты выязджаеш. Так, што я пропусціў? А чаму ён? Я зрабіў занадта разумна. Гэта партал, які уваход вось тут, а выхад вось тут. Тады гэта ўся хрэнацень не ма... Гэтая хрэнацень добрая хрэнацень, але гэта не тая хрэнацень, якую я разлічваў. Мне патрэбна. Я занадта ускладніў задачу сабе. Типу, яно бы працавала, калі партал ішоў у два бакі ў гэтай гульні. Яна працуе не ў два бакі. Вітаю, Пурбай. Што робяць кнопкі? Залежыць ад кнопкі. Вось гэтая кнопка, якая вось тут... Ой, блин, я не тут. Нешта націснуў тут. Што? Я тут пакуль калупаўся, нешта панаціскаў. Я реально, я тут нешта вадзіў і просто панаціскаў. Вось гэтая кнопка, тут бачны ланцужок, і яно вядзе вось сюды, а гэта значыць, што гэтая кнопка запусціць гэты куб. Гэты куб падае сюды і вываліваецца з гэтага парталу і падае на гэтую турэль. Вось гэты план. Але тут ёсць яшчэ адна кнопка, якая... Навошта тут? Яна хутчэй за ўсё для таго, каб я знішчыў вось гэтую турэль. Добра, мы з гэтым будзем разбірацца трошкі пазней. Для тых, хто прапусціў, я просто рассказываю, але я гэта прыняў рашэнне літаральна на пачатку стрыма. У аўторак і сераду на наступным тыдні мы будзем гуляць у парулетцы. То бок у пятніцу, то бок заўтра мы круцім рулетку на аўторак. Ось такая штука. І будзем гуляць у аўторак. А это для тых, хто прапусціў, таму што гэта было прапусціць даволі лёгка, я скажу. Так, гэтую канструкцыю можна тады не замарочвацца, але вось тут патрэбна пабудаваць яе. Зараз я пабудую літаральна тое ж самае, што я будаваў дагэтуль. Мне падаецца, так? Так, ты. І ўсё, і хопіць. Нормально. Не хопіць. Гэтая штука зверху, яна будзе вось так, і мне патрэбна тут разбіраць. Так, мне патрэбна нешта падобнае на... Вось гэта.
А? А? Что ты такое? Что за пачвару я стварыў? Божухна, божухна. Яна павінна, глядзіце, яна павінны... Калі ён выпадае, ён павінен праехаць па нізу, так? Але калі ён едзе тут... Так, пачакайце, ён вось так, ён павінен заехаць сюды. Тады, атрымліваецца, мне проста патрэбна зрабіць вось такую хрень. Каб ён змог праляцець, так? Вось так, прыкладна. Выглядае надзейна. Ты хоць трымаешься? Ой, люта, як яно трымаецца. Так, я кое-чаго забыў. Ау, ау, ау. Так, вось тут не хапае. Жорсткасці яшчэ. Мне не падабаецца, што такі ціск ідзе вось сюды на одну штуку. Гэта не вельмі добра. Але што паробіш, што паробіш? Вось ён едзе. Ён праязджае, націскае кнопку, выпускае куб злева. Куб падае, і сам ён пролятае зверху, коціцца, коціцца, коціцца. Так, одну турель мы перамаглі, гэта цудоўна. А вось гэта штука спрацавала не так, як я разлічваў. Так, вось ён вылятае, вось ён прызямляецца, уі! І едзе далей, і тут яго забівае турель, правильно? Усё нормально, усё по плану. Не, насамрэч, не зусім. Мне патрэбна для гэтага куба зрабіць разгонную нейкую хранацень. Ось типа такога плану. Так, вяровачки. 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 Будем спадзявацца, што яно дапаможа кубу даехаць да турэлі і збіць яшчэ і другую турэль. Так. Проехал. Выпадае тут. Два кубы знішчаюць турэлі. Цудоўна, і гэта праязджае. Цудоўна. І пайшла дастаўка двух кубоў. Што? Ладно. Няма больш кубоў. Пытанне зараз, ці вытрымае гэтая канструкцыя калону з 6 машын? Амаль. Амаль атрымалася тое, што хацела. Хацелось. Вось гэты чел праблема. Адзін не даехаў. Ладно. Можа быць, для чыстаты пралёта іх вось так зрабіць, каб яны прызямляліся больш павольна. Не устыкаліся кожны раз вось тут, а проста з размаху праляталі. Можа быць, яны нават проста праляцяць, калі пашчасціць. Дарэчы, вось эта канструкцыя тут можа таксама не замінаць, ім просто даць падаць. Што? Яны ўсё яшчэ зачапляюцца. Добра. Зробім вось так. Реально, вось эту штуку можна просто прыбраць, няхай ляцяць уніз. Але так яны хаця б трошки больш мякка ляцяць і не настолькі напружваюць усю канструкцію. Нормально. Яны ўсяго-то там адзін аднаго... Так, зразумеў. Што я зрабіў не так? Дагэтуль яны раз'язджаліся, так? Яшчэ раз назіраем за гэтым бокам. Вось тут яны у нас ламаюцца адзін аб аднаго.
Пролет чисты, пролет чисты, пролет чисты. Гэты подзачапіўся, але нормально. Давайте прыбяром, мне падаецца, што гэтая штука дапаможа з таймінгам. Просто яны реально парушаюць таймінг паміж сабой. Critical error. Ага, яно адразу пайшло не так. Так. Что не так пошло? Блин, я натискаю час часу и ствараю непотребные гэтые самые платформы. Давайте уважліва гляджу. Яны уходзяць. Мне не падабаецца іх таймінг зараз. Вось яны тут губляю час яшчэ. Давайте тут перабудуем трохи. Я жадаю просто іх паскорыць як мага хутчэй. Мне падаецца праблема ў таймінгу і вырашыць яе можна толькі тым, што сядзіце выпраўляць таймінг. Усё. Яна прям не вырашаецца ніяк больш. Дзіўна, правда? Так. Это правда можа парушыць мне ўсю мою канструкцыю. Ты трымаешься? Трымаешься. Яшчэ больш ціску вось тут. Давайте яго трошки знізім. А, не, ён так не знізіцца, ні халеры. Так, тут просто вялікі ціск будзе. Давайте, ну паглядзім. Просто гіганtsкі прям. Так, вось гэта праблема яшчэ хутчэй за ўсё. Што там такое рэзкае? То, як, з якой хуткасці яны прыбываюць, змяняе таймінгі. І... Альбо таймінг, мой парушаны таймінг у пачатку быў самай лепшай штукай, якую я зрабіў. Таму што зараз яны сутыкаюцца разам, і мне патрэбна іх неяк раздзяліць. Як мне іх раздзяліць у таймінгу? Блін. Я нават не ведаю. Вітаю, Вячеславович, вітанчкі, вітанчкі. Ты. У нас на наступным тыдні у аўторак і сераду мы будзем гуляць па рулетцах. Гэта значыць, што у гэтую пятніцу, то бок заўтра, мы будзем круціць рулетку на аўторак. Вось. Такі прыкладна план. Панядзелак я просто жадаю пагуляць у DOS 9 Original Sin 2, а там будзем глядзець. Я яшчэ на паза наступны тыдзень яшчэ нічога не напланаваў. У бліжэйшы час, калі, ну, па сутнасці у нас марафон скончыўся, так, это маё ўжо жаданне пагуляць у 9 Original Sin 2 і закрыць хвасты, таму што мяне напружвае каляны таксама дастаюцца. Вось, і я планую пачаць праходжанне Чалавека-павука другога і паглядзім. Я хутчэй за ўсё яго пачну праз наступны тыдзень, прыкладна. Будзе поўнае праходжанне ад пачатку да канца. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Я не ведаю, што мне зрабіць зараз, каб знізіць іх тэмп. Мне патрэбна, каб яны рассінхранізаваліся. Дагэтуль я рабіў як бы рассінхрон, і зараз, ну, я думаў, што праблема ў ім. Але рассінхрон часткова дапамагаў. Потым проста ён ламаўся крыху. Ці магу я нешта такое гэткае зрабіць? Я зраблю вось так. Не, гэта ні халеры не зменіць. Мне патрэбна... Давайте зробім вось так. Я зраблю тут трошки запавольнення. Просто наадварот яны набіраюць больш высокую хуткасць. Можа, яны наадварот павінны больш павольна ехаць. Божухна, яны адзін на адзін вылятаюць нават. А, не, ўсё нормально, пачакайце-ка. Нормально, выглядзіце. Ай, малайчынка, выглядзіце на яго. На гэтага скутера, блин. Давай.
Ён упаў просто зверху, праваліўся ў ніжнюю частку і глядзіце, нармальна даязджае. Бачыце, ніякая праблема. Ай, малайчына, а? Вырашыў усю праблему. Так. Частка третья полностью скончена. Добро. А, 29,60. Я думал, у нас... Я уже боялся, что у нас близко на тоненького. Не, все по инженерной задумце. Я думал, что у нас у нас можно на этом стриме скончиться узроўне, я побаивался, потому что там показывало у списе узроўняў только до 30-го. Але не, узроўняў 60 там нормально яшчэ у нас хапае. О, тут нават открытая частка нейкая прям. Ёсць. Не ведаю навошта, правда. Так. Что будем? А, кислота будет, вот что будем. Ладно. Так. Гэтая штука для подскоку. То бок мне патрэбна рампа, каб яны скокнули, пераляцелі сюды і падляцелі вось сюды. А давайте адразу сюды пабудуем штуку. Хотя, в принципе, можна было вось так просто зрабіць і ўсё. Яна павінна трымацца без маіх там намаганняў. А, не, я ж не зрабіў самае галоўнае. Так. Рампы тут не хапае. Пум-пум-пум. Ось так. А якога... Як павінна гэта рампа выглядаць-то? Ну давайте вось так зробім яе. Ага, гэта так не спрацуе. Мне ўсё ж таки патрэбна гэтую штуку больш жорсткай зрабіць. Яна бы трымалася, калі б яны спакойна па ёй ездзілі, але не вось так. Як яны робяць. Реально прям у цэнтр просто размаху бэмса робіць і ўсё. Так, гэта паскарэнне. Гэта адскок і пум. Зразумеў. Якая прыгожая канструкцыя. Так, а як я... Слухайте, есть идея яшчэ адной рампы. Вось такой рампы. Не тое. Трошки ніжэй. Ён ляціць і... Не, гэта яшчэ горш. Ну, тут альбо будаваць нейкую лютую хрень, якая будзе, па сутнасці... Блин, я нават не ведаю, што мне тут пабудаваць такога? Я проста жадаў бы, каб ён наадварот нізка праляцеў. Але ён прылятае высока. Ладно. І месцаў пад зачапіцца няма дзе. Мне проста патрэбна тады яму рабіць бампер, які ён павінен стукнуцца, каб праляцець у правільным напрамку. Вось усё. Ён пралятае... Зараз гэта у нас вось так. Мне што падаецца, што там ні халера не зачэплена. Так. І вось зараз я зраблю просто абмежавальнік зверху. Які будзе вось такі. Вось он. Ён можа быць поўнай лухтою. Але трэба праверыць. Ладно, трымаецца нормально. Ау. Занадта рэзкі вугал. Вось так зробім.
Нават не хістаецца. Нават не напружаная сістэма. Я бы не вытрымала, калі бы зверху хтосьці ездзіў, але асноўны-то сэнс, каб яго знізу ударыліся. Бачыце? Ну, якая прыгажосць. А чаго яго разгарнула не ў той бок? Я павінен абавязкова яго... Што за лухта? Я павінен яго настолькі ўдала закінуць. Ага. Давайте. Ён якраз і павінен прям трапіць у гэтую трубу, інакш я не трапіў. Я павінен трапіць, інакш я не трапіў. Я не даляціць, я не ведаў, што ён павінен вось сюды прям даехаць. Я нешта падумаў, што ён будзе проста працягваць ехаць, і ўсё нармальна будзе. Але ім трэба прям зашпурліць туды ідэальна. Тады і нам патрэбна рампа, якая будзе яго кантраляваць на працягу ўсяго палёту. У ідэале. Давайте паспрабуем, пакуль вось так, просто паглядзець мікраканструкцыю. Упс. Это трошки не тое. Ён просто павінен... Альбо я павінен яго толькі крыху спыніць у самай верхняй кропцы. Давайте паглядзім, як ён, дзе ён будзе ляцець. Вось зараз адносна гэтай канструкцыі. Вось тут лінію правядзем небачную, так? Давай. Пролятае. Ляціць. Яму патрэбна вось тут невялічкую платформу паставіць. Вось тут. Я зараз яе просто адзначу. Вось так я напэўна. Вось так мы паспрабуем дабудаваць зараз гэтую хранацень. Хранацень на хранацень. Вось і ўсё. Оп. І зараз, каб гэта ўсё трымалася, нам патрэбна яшчэ мільён гэтых самых канструкцый, платформ. Каб яно ўсё магло вытрымаць вагу гэтую. Нешта, мне падаецца, упадзе гэтая хрэнь уся. Не вытрымае вагі. Трымаешься? Не. Ён пасля другога адскока напрамак свой мяняе. Дык вось так. Мне просто патрэбна... Па сутнасці, мне патрэбна вельмі асцярожная такая хрень. Я зараз спецыяльна дабудоўваю улева, каб вагу размеркаваць крыху. Всё роўно не вытрымлівае. Гэта занадта доўгая тут. Павінна быць ніжэй. Вось так. Вось так. Так. З дадатковым сегментам яна павінна лепей размеркаваць вагу. Ну, гэта амаль тое, што патрэбна. Давайте паназіраем. Трубу будаваць? Труба не пабудуецца. Ой, блин, не вытрымлівае так доўга. Так, гэтая хрень не трымаецца. Нам патрэбна, каб яна размеркавала сілу таксама. Вось так. Вось так яна размяркоўвае, але трымаецца яшчэ горш. Што ж ты будзеш рабіць-то? Так. Нам патрэбна канструкцыя, якая будзе рабіць арачку. Вось она, арачка наша. Канструкцыя арачкі. Так, это наша аснова. Яна робіць далей наступны крок. Адзінае, што энергія ідзе вось сюды, яна будзе ўсё сціскаць уніз. Мне патрэбна вось спрабаваць так. Калі яна вытрымае. Ні, галера, гэта трымацца не будзе. Так, яно таки ламае яе. Мне патрэбна размеркаванне наадварот. Размяркоўваецца лепей, цудоўна, цудоўна трымаецца, толькі ўсё роўна занадта вялікі ціск на вось гэтую частку і на гэтыя тры.
Я просто з трубой не вельмі думаю, што труба просто у мяне толькі 2 кропкі апоры, правильно? Калі пабудаваць трубу, па якой ён можа праехаць, гэтая труба просто не вытрымае. І ён не паедзе па трубе. Вось у чым праблема. Типу, труба, гэта значыць, што ён будзе датыкацца коламі, але справа ў тым, што ён едзе ўлева і зараз тое, што ён робіць. Труба ж не спрацуе. Калі бы ён ехаў управа, я бы просто масток зрабіў для яго, типу, такога. Але мне патрэбна кінуць яго, і каб ён прыляцеў прям туды. Дарэчы, вся гэтая штука нахіляецца трошкі ўправа. Давайте просто вагі дададзім злева. Ось, яна зараз больш роўна стаіць. Назіраем. І, дарэчы, вагу трошкі знізіла. Ну, у сэнсе напружання, таму што не ўправа хіліцца. Зараз. Так і зверху і знізу будзе карэктаваць рух. Дык глядзі, ён як толькі коламі зачэпіцца хоць за што. Ну, я зараз зраблю, як ты кажаш. Просто я здзіўлюся, калі гэта спрацуе. Я не разумею, чаму гэта павінна працаваць зараз. Зноў жа, зараз гульня можа, ну, ты можаш даказаць, што я не маю рацыі, але я не буду адмаўляцца, што гэта можа мець сэнс. Гэта можа мець сэнс. Робім трубу. Труба гэта, па сутнасці, масток, які будзе зверху і знізу, правильно? І ты мне зараз будзеш казаць, што я раблю не так. Так, то бок вось он масток. Просто ён паедзе назад. Ну, типу, як толькі ён дакранецца коламі да ніза, ён адразу паедзе назад. Я не ведаю зараз, на што я раблю. Давайте масток у першую чаргу пабудуем, таму што па сутнасць трубы тоннеля гэта якраз такі гэта самае. Ну, мост. Гэта па сутнасці мост, таму што ён згубіць большасцю частку сваёй энергіі і не будзе далятаць. Потым ён прызямліцца на зямлю і паедзе назад просто улева. Ну, ён 100% улева паедзе. Мая праблема ў тым, што ён сюды пералятае, але ён потым бярэ і едзе налева просто. Тыпу, ён далятае амаль да гэтай штукі і такі пум назад я палячу. Калі я зраблю масток і трубу, то ён не будзе біцца аб верх-низ гэтай трубы, ён просто захрасне ў яе. Не той меў на ўвазе. Ну, просто труба, як бы ён пагасіць гэта самае, энергію. І так далёка ўлева, моя праблема ў тым, што так далёка ўлева я пабудаваць не магу. То бок вось гэта канструкцыя, она не жыццяздольная. Тыпу, як бы я яе не падтрымліваў, яна занадта далёкая. Ось. Я могу, конечно, паспрабаваць зараз, каб даказаць сваю кропку гледжання. Робім вось так. Робім вось так. Робім вось так. Яна, калі яно залічыць вось гэты низ, то тады толькі атрымаецца. Так? Што яно апіраецца аб яго. Так? І мы можам тады масток пабудаваць. Але гэта будзе масток. Это не будзе труба. І інерцыі у вылятаючага просто не хопіць на гэтую штуку, на жаль. Так, вось так. Ось так. Эта конструкція трымацца яшчэ плюс-мінус будзе. Ну, плюс-мінус. Але яна занадта далёкая і не мае нармальнай апоры. Апоры можна рабіць яшчэ. Ёсць такія тут невялічкі хітрык. Зараз пакажу. Тут ёсць невялічкі хітрык. Раз, два, три. Вось так. Потым вось так. Блин, ён не дазваляе мне будаваць там, так? За парталу. Партал не дазваляе. Эх, тады... А я магу ўсё роўна яго, тыпу, зрабіць? Просто сутнасць хітрыка ў тым, што кутамі можна карыстацца як апорамі. Вось. Адзінае, што мне перашкаджае гэта самае. Божухна, як ён? Перашкаджае зараз партал. Я магу уперціся ў кут, зрабіць там канструкцыю, якая будзе ўпірацца. І гэта будзе, па сутнасці, новая кропка, якой у гульні гульня не прадугледжвала, што у тебя будзе такая кропка, так? І вось адсюль, тэоретычна, у яе проста, каб я мог гэта, я магу вось тут зрабіць вось так. Я магу зрабіць канструкцыю вось так, вось такую. Вось гэты уголок можна зараз адчапіць і адчапіць ад усёй сістэмы. Абсолютно. І вось гэты уголок, ён будзе новай кропкай апоры, якая будзе опірацца ўлева ўніз. Калі мы будзем будаваць вакол яе, то бок я магу пабудаваць тут яшчэ сваю канструкцыю любога выгляду, і яна будзе трымацца. Вось такі, як бы, падман гульні. Я не ведаю, гульня разлічвала на гэта, не разлічвала, але вось такія хітрыкі ёсць.
праблема у тым, што яно мне не дапамагае ніяк. То бок мне патрэбна, каб ён пераляцеў сюды, гэта я магу. Я ўжо рабіў такую канструкцыю, якая так робіць. Я можа быть тут ёсць нейкае простае рашэнне, просто яно пакуль мне не прыйшло ў галаву, а падглядаць рашэнне ў пазлах это, ну, калі ўжо зусім хочацца прайсці і ўжо не хочацца думаць, але сэнс як бы гульні ты ўжо не гуляеш як бы. Так. Там я за гэтага не люблю глядзець у інтэрнэце праходжанні нейкія. Я гляджу праходжанні, калі я збіраю 100% у гульне. Типу, толькі тады я гляджу гайды просто каб выканаць. Ну, типу, плаціну, напрыклад. Але праходжанне глядзець вельмі не люблю, таму што гэта па сутнасці забівае сэнс гульні як бы, ну тыпу навошта я тады гуляў як бы. Трошкі абесцэньвае мае намаганні. Так. Нам хутчэй за ўсё можна яшчэ вось так вышэй крыху. Давайте паглядзім як пойдзе зараз. Так, ёсць. Может быть, мне нейкай хуткасці не хапае, я не ведаю. Хаця ён разганяецца так шалёна. Што я зрабіў так? Што я зрабіў так зараз? Ну я толькі вось гэта пад наклоном, нахілам трошкі зрабіў, каб я на бок, то бок я як бампер зрабіў. Блин, пачакайце-ка, якое наперад? Блин, давайте назад. Не-не-не-не. Да галоўнага меню я пропусціў, там калону не адпраўляў. Я просто нават не зразумеў, што я зрабіў. Тыпу, я ў яе зрабіў толькі невялічкую змену. Так, вось аўтакалона. Ну, яна крыху толькі нахілілася і ўсё, больш ніяк не змянілася. Вось гэтая штука справа знізу можа не вытрымаць калону. Просто ніяк. Ачмурить. То, что я не подумал бы. Так. Зноў нейкая лухта будзе. Тут будзе падвойнае праходжанне. Мне патрэбна вывесці іх у чырвоны і блакітныя, каб яны ўехалі вось сюды. Вось эту штуку можам пабудаваць прямо адразу, абсалютна не задумваючыся. Яны будуць выходзіць з двух парталаў, і мне просто патрэбна, каб яны з гэтых двух парталаў спакойненька і выходзілі. Не больш нічога, ніякай магіі. Так. У нас хутка скончыцца галасаванне. Гэта наше галасаванне за топ-1 і гульня, якая будзе ў нас у топе на момант праз 10 хвілін зверху пайшоў таймер. Тая гульня у нас і перамагае, і ў яе мы гуляем у пятніцу. Потым адразу жа яно лепей можа быць потым зрабіць нейкі свой асобны таймер на вылет, але літаральна адразу ж адбываецца і вызначаецца гульня, якая і вылятае. Таму вы калі вы жадаеце выратаваць гульню, якая на вылет, то тая гульня, ну як бы ратуйце гульні на вылет, калі вы не ждаеце, каб ваша гульня вылецела. Гэта адбудзецца аўтаматычна, і пасля гэтага будзе запушчана галасаванне ці пакінуць яе ў спісе. Хаця я думаю, што ўжо шчыра патрэбна прыбіраць гэтае галасаванне, таму што ніхто, ну, ні разу яшчэ нават і блізка не перамагала гульня, якая на вылет. Так, я не ведаю, адкуль у мяне гэта гук атрымаўся, але ён атрымаўся. Так, гэтыя штукі две разгонныя. Давайте паглядзім, як яны паляцяць. Штука раз, штука два, так. Паехалі. Бах! Вось што яны робяць. Вось у чым праблема. Добра. Гэта і тая задача, якую я павінен буду вырашаць вось тут. Нейкім чынам. Таймер ужо ва ўсю валіць. У нас менш за 9 хвілін. Таму, калі вы жадаеце прарвацца на першае месца, гэта самы момант, каб заснайперыць топ-1, альбо выратаваць гульню. Гэта адначасовыя две паралельныя штукі. Так. Пум-пум-пум.
Можа быць, мне заўсёды трымаць... Не, гэта лухта нейкая. Мне зараз шалёная ідэя з'явілася. Можа, мне заўсёды трымаць таймер да бліжэйшай рулеткі? Ну, тыпу, колькі гадзін, хвілін, там, дней засталося да рулеткі бліжэйшай. Вось. І да топ-1, тыпу, 2 таймеры. Просто справа знізу дзе-небудзь. Каб яны просто заўсёды былі. А, не, у іх праблема, ведаеце, у іх праблема толькі ў адным. Па-першае, калі яны маленькія, іх хрен пабачыш, вось. Калі ён вялікі, вось як зараз, то ён трошки перашкаджае. З іншага боку можна, калі ён набліжаецца, тыпу, пераключыць яго. Не падабаецца ідэя. Яшчэ больш тэксту на экране, я бы хацеў наадварот менш. Так, ладненько. Як бы мне вырашыць гэта? Мне патрэбна, каб... Мне па сутнасці, мне без розніцы, куды... А, не, адзін будзе ехаць управа, другі будзе ехаць улева. Вось у чым праблема. Мне патрэбна скрыжаванне іх рабіць. Ну, калі так просто намаляваць крыва, ну, ты просто ідэю зараз накідаць, то павінна быць нешта такое у адзін бок. І... нешта вось такое ў гэты бок. Вось прыкладна такая канструкцыя. Так. Праблема з ёй у тым, што яны павінны пераскокваць, і пераскокваць яны павінны... Яны ж усё роўна будуць адначасова тут. Патрэбна, каб адна з іх запаволівалася, альбо яны не адначасова тут будуць. Даць. Это ўся няхай канструкцыя падаюць. Ёсць ли у іх хоць нейкі рэсінхрон? Так, вось гэты вылятае трошки вышэй, так? А вось гэты знізу я магу пабудаваць мост для правага, а для левага не будаваць. Вось гэты масток пабудаваць. Альбо нейкую падвясную... Тут просто бачна, што для падвесаў разлічна. У мяне веровачка будзе цягнуцца. Веровачка дацягнецца. Во, вероўка тут поўнасцю дацягнецца. То бок. Гэту ўсю штуку можна на вяроўках трымаць. Гэта будзе падвесная канструкцыя. Адзінае важнае, каб было дастаткова вяроўчак. Вітаю, Паладзін, вітаначкі. Вітаю. У нас трошкі планы тут будуюцца на наступны тыдзень. На наступным тыдні у нас у аўторак будзе гульня па рулетцы, то бок у пятніцу заўтра мы круцім рулетку на аўторак. І далей працягваем па рулетцы. Аўторак, серада, чацвер ідуць па рулетцы і пятніца топ-1, як звычайна. Прыкладна такое. Вітаю, чіпатайта, вітанчыкі. Вось такая думка. Што яшчэ? Ну так. Я думаю, так і зробім. Будзем да гэтага адштурхоўвацца. То бок заўтра мы круцім рулетку на аўторак. Вось такая думка. У панядзелак будзе DNT Originals 2. Заўтра Нэнсі залежыць ад таго, што зараз пераможа, таму што у нас застаецца апошняе менш за 5 хвілін да вызначэння топ-1. Але, ну, Нэнсі там на першым месцы, так, это правда. Калі я не памыляюсь. Так, Нэнсі на першым месцы 57 тысяч. Ось. Тин-тин-тин-тин. Так, я ўжо вызначыў. Правая мне не вельмі патрэбна. Мне патрэбна спачатку правы мост разабрацца. Правы гэта літаральна будзе проста мост падвесны. Зараз мы разбяромся з гэтай канструкцыяй. Мне дзіўна тое, што ён будзе нейкі прям аніякі. Не, альбо падвешваць яго. Ладно, давайте. Я яго замацую, каб ён не уязджаў просто. Вось такая ідэя. Это будзе падмацаванне, каб ён просто нікуды не паехаў. Астатняе он будзе просто вісець. Я ждаю побачыць, колькі там цывілізацыя 6, 5, 4 і 3. Понапіхалі. Ну там іх усяго, колькі там... 7 ж выходзіла апошняя, так? 7 апошняя. Слухайце, так. Так, 7 апошняя. 7 у мяне няма. Я 7 не набываў. Так.
Ось так. Літерально за кожную кропочку подвесим. Потому что можно, потому что она такая долгая. Ти тримаєшся? Вона тримається, вона от нікуди не рухається. Цудовно. Я зараз прям поеду, погляджу, што атрымаецца за гэтым мостом і наколькі ён трывал. Гэта ж не мост нават, насамрэч. Ау. Так, гэта ударыўся аб гэтую секцыю прыкладна, так? Давайте... Так. Вось гэта зробім. Паглядзім. Так, ну калі я раблю вось такую хрень, то яно просто спыняецца ў паветры, так? Мы можам зараз зрабіць яшчэ канструкцыю, якая спыніць нашага летуна моцнага. Я нават зраблю зараз вось такую канструкцыю, каб ён просто ездзіў па мастку замест таго, каб лётаў, бо што інакш ён просто улятае нахрен кудысьці. Вось так. Я хотел тут вот такую штуку зробить. Давайте поназираем. Почекайте-ка. Веровочку. Веровочка раз. Веровочка 2. Веровочка 3. Да, размерковала вагу. Так, гэтага маловато. Чекайте-ка, што ён там крыху не даляцеў, так? Я не заўважыў. Крыху не даязджае, то бок тут нам яшчэ патрэбна канструкцыя, якая дапаможа яму даехаць. 9 дзён таму кідалі на Age of Mythology. Я ведаю, і ўжо зараз пацягнуся. Я ведаю, так, можа, я гэта шмат разоў падымаў, так, пакуль я ўсё роўна на гэты самы назіраю ў асноўным за топ-1 на вылет, і ён усё яшчэ 30 дзён назад. Я разумею, што калі мы правядзем на наступным тыдні з-за таго, што будзе 4 галасаванні, 4 рулеткі, то гэта будзе 4 гульні на вылет. Так што вельмі пільна сачыце на наступным тыдні і будьце уважлівы. Зараз у нас скончваецца галасаванне літаральна праз некалькі секунд. Глядзім, Нэнсі і Дрю, калі зараз ніхто не будзе спрабаваць заснайперыць, то перамагае Нэнсі. Так? Оп, вось наша пераможца. Нэнсі Дрю, The Secret of Shadow Range перамагае і адпраўляецца. Заўтра мы будзем гуляць у яе. А вылецела у нас Half-Life Alyx, і 20 000 пунктаў з яе размеркаваліся па гульнях Пурбая. Пры гэтым, божах на Пурбае, колькі ў цябе гулень. Там жесть просто нейкая. Я зараз стала цікава. Пурбай гэта хутчэй за ўсё ты па 100 панакідваў на кожную, так? І па ім... Ну так, у цябе атрымліваецца, а колькі цікава у цябе было? Нормально у цябе гулень. Окей. Я зараз у базу залезу, пагляджу, што адбываецца, таму што гэта цікава. Так, дзе на Donations ёсць. Гляджу. Так, Death of the Reprobates гэта Арыгана, так, вось ты, і то яны пераразмеркаваныя. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 гулень. По 10 пунктаў на іх адпраўляецца, так? Мне цікава, колькі было закінута на Half-Life Alyx. Half-Life Alyx. Там треба... Оп.
Просто можна Алекс шукати у списі. Алекс. Пробай 100, а гэта было... Та-та-та-та-там. Окей. Я яшчэ падумаю. Ну, гэта... Цікава. Ну, я думаў, што такое можа быць, але... Думаю, карацей, думаю, Пурбай яшчэ. Тут цікавы, ты на цікавы крайні выпадак як бы прыходзіш, але ладно. Падумаем. Зараз галасаванне на тое, каб пакінуць Half-Life Алекс і вярнуць яе. Адсоткаў накапала. Ну, там, тыпу, смешная колькасць. Типу, прям смешная колькасць, абсолютно абсурдная, просто яе нават закрываць гэта. Ну, калі коротка, гэта ну не тое, каб абуз сістэмы, гэта нават такая штука, про якую я ведаў. Камісія з'ела дайса не. У Пурбая якраз такі сітуацыя ў тым, што з-за таго, што ў яго шмат гулень, якія ён прасоўвае, у яго, калі гульня вылецела, то ён атрымаў па маіх разліках 10 можа быць каля 10 дайсаў з паветра за акруглення. Вось. Прыкладна такі мой разлік. Прыкладна 10 дайсаў ён атрымаў. Так, ну 10 дайсаў ён і атрымаў за акруглення. Вось. Вось такая адваротная як бы штука. На кожную гульню павінна было пайсці мінімум 10. Так, мінімум, ну то бок, калі яны размяркоўваюцца і застаецца менш за 10 дайсаў, то яно акругляе ўверх. Гэта спецыяльна, каб не было шкада зусім. Тыпу, я закінуў 100 дайсаў, гульня вылецела, і разлік, што ў людзей звычайна за менш за 10 гулень. Мой разлік, тыпу, такі, што ну, нават калі у цябе 10 гулень, так, то у цябе атрымліваецца просто на кожную гульню, як бы, ну, у цябе 100 гулень, так, у цябе 10, калі у цябе больш за 10 гулень, то атрымліваецца, яшчэ атрымліваецца з ніадкуль, як бы дайсы вырастаюць, потому што гэта размеркаванне адбылося на 12, 100 падзялілася на 12, так, і гэта трошки больше, там літаральна, ну, прыкладна 10 дайсаў 10 з ніадкуль узялося. Калі бы было бы 100 гулень у чалавека, то тады было бы трошки больш. Вось такая штука. Але тут, ведаеце, гэта такая тыпу хрень, што аб'юзіць, каб рэальна на поўную катушку аб'юзіць, трэба быць мульянерам, карацей, дайсавым, і гэта трошки, ну, як бы, не тое, каб бачу сэнсу выпраўляць. Я ведаў пра гэтую штуку, я нават думаў зануліць у такой сітуацыі, калі менш за 10, просто што я такі, ну, давайте, это кампенсацыя для тых, хто атрымае вельмі шмат гулень. Вось, і вось у Пурбая як бы адваротная, як бы што просто верагоднасць гэтага была маленькая, але людзі пачалі актыўна ратаваць гульні, і тады колькасць гулень выратаваных вырасла. Вось, такая хрень. Але зноў жа, гэта там прыбытак такі, што вы просто пасядзеўшы 5 хвілін на стрыме, вы заробіце больш. Яно як бы выйгрышы там такія вельмі сумнеўныя. Вось. Так, пум-пум-пум. Ну, калі гэта пачне пераўтварацца ў праблему, і хтосьці пачне гэта абузіць, прям спрабаваць абузіць, ну, і гэта будзе відавочна, калі чалавек цэліцца літаральна для гэтай мэты, то, ну, тады ўжо буду штосьці рабіць з гэтым. А так, асабліва сэнсу няма. Я не запускаў за гэтай канструкцыяй? Угу. Трохі зусім не тое. Яшчэ раз давайте. Заўтра зноў гульня Пурбая. Ну. Але ўжо на меншы спіс, як бы, атрымліваецца. То бок, гэта самае. Ну, назіраем, карацей. Просто зноў жа, прыбытак там смешны. Як бы 5 хвілін прагляду стрыма даюць больш. Вось і ўсё. Таму як бы сэнс асабліва няма. Глядзіце, як добра выратаваўся чел. Камфортненька яму тут. І сядзі такі, типу, ну, нарм, у прынцыпе, звычайны працоўны дзень у Aperture Science. Так. Што б нам такога зарабіць? Тут яно занадта павольна едзе. Ну,
Добра, а калі мы прыбіраем яе, то куды ён можа... Просто ведаеце, тут такая хрень, што можа быць, мне просто трэба злавіць... Блин, я не ведаю. Я нават не ведаю, як гэта нармальна выправіць. Зараз. Справа ў тым, што калі мы просто пакінем як ёсць і дадзім просто ехаць, так? Глядзіце, яны стукаюцца ў цэнтры. Мне для кожнага з іх патрэбна зрабіць лавілку, вось такое, вось такая хрень адбываецца. Бэм. Мне для кожнага з іх патрэбна зрабіць сваю лавілку, якая будзе падымаць іх уверх, але разгону ім не хопіць для таго, каб просто пераскачыць праз, ну, нейкія рампы. Яны просто будуць адзін аднаму перашкаджаць, мне патрэбна зрабіць, каб яны раз'ехаліся, так? Давайте зробім... Ёсць у мяне адна ідейка, рацей. Мы ў цэнтры зробім... Не то. Мы ў цэнтры зробім рампу. Вось прыкладна вось на гэтым узроўні. Будзе вось такая канструкцыя, так? Сэнс яе ў тым, што яны будуць пераскокваць адзін над адным, так? Я у кожнага з іх зраблю, каб ім прыйшлося ехаць да яе. Просто я зраблю так, каб ім ехаць прыйшлося розную колькасць часу. То бок зраблю для аднаго рампу больш зручнай, а для другога менш зручнай, так? Вось, галоўнае, каб гэта ўся канструкцыя утрымалася у мяне тут. Так? Эту ўсю хрень можна адчапіць пакуль, таму што мы па новай, па сутнасці, ўсё будуем. Ідэя рампы, так? І... Адзінае, што яны будуць павінны... У аднаго будзе вось такая, напрыклад, больш роўная. Проста ёсць нюанс. Гэту ўсю канструкцыю трымаць каб здаек непрыемна. Яна вельмі неустойлівая будзе. І тое, што я зараз раблю, гэта лухта насамрэч. Тыпу, арка тут не дапаможа ніяк. Просто. Мне патрэбна яшчэ знізу пад імі зрабіць утрымлівалкі. Гэта я зараз просто аснову рампы раблю, так? Вось так зрабіць. Вось так зрабіць. Вось так зрабіць. Так, яно плюс-мінус нагадвае арку. І зараз это ўсё падвесіць на это самае, на веровачкі. І трымаем. Спатрэбіцца ж прям шмат веровак. На тое, што я панарабіў тут. І мы зробім яшчэ канструкцыю бок, каб яна не гойдалася. То бок, каб яна просто засталася ў адным месцы, зафіксавалася. Вось так, так? Глядзім. Яна трымаецца нават, і нават не рухаецца. Але, калі машыны паедуць, і з-за таго, што я дадам яшчэ гэтае самае канструкцыі, якія будуць утрымліваць, мне спатрэбіцца зараз. Ой. Хотя, не, так, давайте будовать. Так, мне патрэбна конструкция вось сюды. А, не, блин, мне бы просто вось такую хрень нейкую. Як ты будешь себя поводить? Лухта нейка, правильно? Нюанс вельмі вялікі. Так, нам патрэбна насамрэч яшчэ вось так. Зараз мы робім канструкцыю, якая будзе утрымліваць зверху. Нам же ж над гэтым яшчэ пабудаваць канструкцыю, якая будзе выконваць, куды яны будуць прызямляцца платформу, ну, тыпу, куды яны будуць забірацца. То бок гэта толькі ніжняя частка гэтай канструкцыі. Трымаешся? Трымаешся. Давайте паглядзім просто пакуль як гэта выглядаем.
Ну вось тут дзесьці зрабіць у рампе. Упс. Вось такую штуку. Ідэя прыкладна такая, што я просто рассінхранізаваць іх. Вось гэтаму чэлу дабудаваць, як даехаць, а адзін з іх. Так. Што калі я зраблю яму просто трошки, як я перанакіроўваў тады, крыху вугал просто падраўняць, і тады яны будуць просто рознага вугла, і не патрэбна нічога гэтага складанага. Я зараз узяў курс на скарачэнне свайго спісу, то бок большую частку гульняў я ратаваць не буду. Я закідываў 100 на Шигатарі, каб выратаваць яе для рэлефа. Пытанне, колькі тысяч я сапраўды закіну на Шигатарі з улікам усіх гэтых размеркаванняў. Ты... Ну, глядзі, у цябе, калі будзе скорачвацца спіс, у цябе кожны раз будзе, тыпу, сапраўдная лічба. Самае, што будзе, гэта, напрыклад, ты па 100 кінуў 10 гулям, так? Гэта 1000. Гэта 1000, так? 10 гулень на 100 ўсё, так? Адна гульня, калі вылятае, у цябе дзеліцца паміж 9 іншымі тваімі гульнямі, так? У цябе губляецца крыху, таму што ідзе акругленне, так? Акругленне ў пазітыўны бок не зусім будзе, так? То бок яно можа адбыцца толькі калі ў цябе больш за 10 гулень, і ты 100 толькі 100 ты закінуў пункты, у цябе больш за 10 гулень, толькі тады ты атрымліваеш прыбытак нейкі, так? Але агулам ты атрымаеш назад не сваю 1000, а толькі яе частку. Гэта хутчэй за ўсё будзе 10 каля 900, там штось такое. Я не лічыў, я матэматыкай гэтага не займаўся, але я ўяўляю, што гэта будзе каля 900 пунктаў табе вернецца назад. Вось. То бок, гэта за, калі мы кажам пра мелкія сумы. Вялікія сумы, калі у цябе там 1000 па 1000 на 10 гульняў, то бок 10 000 закінута, акругленне там працуе лепей. То бок, таму што гэтай лічбы прасцей дзеліць на, дзяліць акругленне там губляе менш адносна сумы. То бок, чым больш крупныя сумы, тым менш губляеш. Чым больш мелкія сумы, тым больш там пачынаецца вось гэта акругленне ў верхні і ў ніжні бок, што як бы прыводзіць да прыбытку альбо наадварот гублення пэўнай сумы, але глобальна не ўплывае ні на што. Перакінуць гэтыя 100 балаў на іншую гульню. Ну, як бы гэтыя 100 балаў, яны, калі ты пераносіш, ты губляеш больш. Вось такая штука. Дарэчы, перанос, я вось зараз думаю... Не, нормально. Так, я гэта ўсё лічыў. Я просто такі, тыпу, перанос гульні, ён ратуе гульню, з якой ты перанёс, потому что там як залічана новае, але я памятаю, што не. Яно павінна, як мінімум, калі багы ёсць, то гэта нечакана, тому што я гэта эту логіку як бы улічыў, што калі ты пераносіш, я дадаю, што ты зняў пункты з гульні, але гэта можа лічыцца як новае галасаванне, але я улічыў гэта, каб яно не лічылася як новае на вылет. Я пра крышачку іншае. Ну вось калі яно скараціцца да адной гульні плюс Шигатарі, фактычна ўсе балы з гульняў, якія вылецелі, размяркуюцца па тых, што застануцца, то бок палова пойдзе на Шигатарі. Так, ты маеш рацыю. Усё правильно, Бурбай. То бок, па сутнасці, у гэтым як бы і сэнс і ідэя скарачэння, калі твае гульні вылятаюць, то ты як бы нічога як бы не губляеш. Так, гэта твая гульня, так, яна прайграла, вылецела, але табе гэтыя пункты вярнуцца. Вось, і ў выніку твае гульні, якія зараз, яны прасоўваюцца такім чынам, наадварот. Вось, і я разумею, зараз я толькі, калі ўжо зрабіў сістэмы паглядзеў, як вы карыстаецеся, я зразумеў, што чаму людзі жадаюць, каб некаторыя гульні вылецелі, таму што ў гэтага ёсць яшчэ плюс. Гульня, за якую не галасуюць, людзі жадаюць, каб яна вылецела, таму што пункты з гэтай гульні пераразмяркуюцца на выпадковую гульню ў спісе, а гэта можа быць іх гульня. Таму ёсць людзі, якія зацікаўлены тым, каб старыя гульні асабліва з вялікай колькасцю пунктаў, каб яны выляталі, таму што ім можа пашчасціць, гэта можа на іх гульню адправіцца. Вось такая штука. Калі не буду якую гульню ратаваць, мне не хацелася, каб балы размеркаваліся на тую Шигатарі, таму я прыбрала яе са спісу маё. У гэтым сэнсе. Так. Зразумеў. Гульні за кофе просто як бы не ўлічваюцца, у гэтым не гуляюць, так. Я зразумеў зараз,
Калі ты не жадаеш, каб пункты адпраўляліся на гэтую гульню, так табе прасцей проста прыбраць твае пункты з яе, ну тыпу перанесці іх, тады яны не тады пры наступным размеркаванні гэтая гульня не будзе лічыцца тваёй, тыпу просто пазбавіцца гэтай гульні, каб яна была ўжо не твая, як бы. Я пра гэта не думаў нават, вось гэта я не задумваўся. Advanced штука. Прычына, чаму некаторыя штукі лепей тыпу пакарыстацца пэўны час і разабрацца, як людзі карыстаюцца. Гэта тое ж самае з вось гэтым спісам на вылет, я ожидаю пабачыць результаты таго, што атрымліваецца. Што за хрень? Я выбачаюся, раптоўна вельмі переключыўся, але што за хрень? Дзе маё гэта? Калі я траплю у яе, колькі можна рухаць гэтую платформу? Я просто жадаю крыху толькі падкарэктаваць палёт. Блин, там яшчэ ніжэй павінна быць. Я просто не жадаю яе прям ламаць, я жадаю, каб яно крыху падкарэктавала палёт, да? Не, без усялякага. Вось так. Не. Чалавечка ўспіліла ўжо, як мінімум. Вось так зробім. Гэта занадта наадварот спіліла. Ось так зробім. Блін. Калі я вось так перанесу, то гэта будзе ўжо занадта, правильно? Так, это уже занадто. Давайте вось так зробім. Що ж ти будеш робити там? Уи. А, ён увогуле выкаціўся назад. Цікавы результат. Гэта цікавы результат, але не. Ён будзе перашкаджаць потым ва ўсе бакі. Так, і потым, калі ён падымецца, ён будзе ўлева ехаць. Блін, праблема. І просто можна было бы паспрабаваць закінуць з блакітнага партала ў жоўты, каб ён вылетаў вось сюды і ўсе праехалі праз блакітны. Ну ладно, гэта... ну і гэта выбіла бы нахрен увесь сэнс. Таму што яно ўсё роўна будзе... Не, такую канструкцыю мы не робім. Што я павінен зрабіць тут-то? Я можа пераўскладняю, можа тут супер простая нейкая хрень павінна быць. У меня просто не атрымліваецца ні рампу пабудаваць, ні нейкую штуку яшчэ. Давайте вось так зробім. Просто ён губляе шмат, яны ж губляюць шмат хуткасці, калі вось тут прызямляюцца. Вось так. І гэта бяда трошки. І вось тут, што мы можам дапіхаць аднаго просто, без праблемаў. Таму што вось тут мне просто дабудаваць, мне літаральна вось тут просто скончыць канструкцыю, і ён будзе даязджаць, так? Ён будзе прызямляцца вось у гэтай кропцы і праязджаць у партал. Усё, больше нічога не патрэбна рабіць, абсалютна нармальна робіцца. Ось он у портала гэта праваліўся і амаль тое, што патрэбна атрымалася. Так. Калі зрабіць з блакітнага ў цёмна... Так, чакай. Закручваць з жоўтага ў цёмна-сініе. Ну, тут фіолетавым можна нават сказаць. І з блакітнага ў чырвоны. Яны... Я не думаю, што гэта атрымаецца. Але гэта ідэя. Гэта ідэя. Цікава проста, як яны сябе павядуць. Проста гэта, мне падаецца, нават яшчэ больш складана, чым тое, што я зараз будую. Ну, у сэнсе таго, што яны ляцяць, так? І калі ён ляціць, я не магу пабудаваць рампу вось тыпу паўкругам. Я зараз дзесьці ў гэтым месцы памалюю. Я не магу пабудаваць вось такую рампу, таму што ён проста абваляецца, так? Хуткасці не хопіць для разгону. Калі б там быў гель жоўты, які падскараў бы іх увесь час, можна было бы такую грэнь зрабіць, а так? Хуткасці проста не хопіць.
Ось, але ідэя 10 за ідэю за рэалістычнасць гэтага 10 пяцёрачка, шасцёрачка. То бок магчыма, але, блін, я сумнеюся, што гэта спрацуе. Этот чел у нас спокойно зараз будет проезжать. До речі, що він там зачепляється? Що у нього за проблеми? Ну? Що у тебе за проблеми там? Давай едь. Проблемний он наш. О, божух, допоможи йому ва усім. Просто все за його зроби. Може мені ще й погрузчик за тебе повозить? М? Давайте уже с червоным разберемся, який про червоний портал проходить. До конца. А, и он там подзачепляется трошки под конец. Ну, нормально, тут як бы выезжаю. Ок. И он просто за того, что гойдается, и он трохи туди... Ось, коли опускается ренька, и он за низ портала зачепляется, коли едет. Ось. Ось так он має больше хуткости и спокойно доезжаем. Так, один доезжаем. Так, это магчыма. Але вось што з другім рабіць? Чат, я прям не уяўляю. Я не разумею, що я павінен. Я, калі яго спыняю, то бок, ну, крыху карэктую альбо што-небудзь, і он просто губляе ўсю сваю хуткасць, і это ўжо капзда. І он просто нікуды не паедзе. Калі... А, дарэчы, з той канструкцыяй, якая ў мяне ёсць, мне-то, па сутнасці, левая частка гэтай канструкцыі не патрэбна. Ну, толькі калі для балансу, так? Таму мы ад яе можам, у прынцыпе, і пазбавіцца. Давайте ад яе пазбавімся, каб яна не перашкаджала, так? Таму што сутнасць застаецца вось такая. Так. Што калі? Што калі? Я зраблю ж больш жорсткую хрень. Вось так. Вось так. І вось так. Вось так я зроблю, так. Ён будзе біцца вось тут і адразу падаць, так. Ён праедзе далей ці не? Ой. Блин, ён там реально прям зачапіўся. Вось так зробіў. Просто дать ему просто ехать, ну, типу, вверх. Может быть, невеличку... Блин. Не холера, он там улетая. Давайте ось так. З размаху. І гэта прям жарт. Яму хуткасці ніяка не хопіць. Вітаю, Метаігоря, вітаначкі. Што у нас на вылет адбываецца ўвогуле? Каб разумець, таму што, нагадваю, наступны тыдзень у нас будзе аўторак, серада па рулетцы, то бок мы ў пятніцу будзем круціць на аўторак, і атрымліваецца у нас будзе аўторак, серада і чацвер па рулетцы, і пятніца у нас звычайнае галасаванне. Так. І наш 4 гульні на вылет пад пагрозай. Я разумею, што яны там па 9 дзён уже пайшлі, але назіраем. Нават усе 5 пад пагрозай, таму што... Хаця... Раза 3-4. Не, 4 падтрымліваюць. 3 нават. 3 толькі пад пагрозай. Я правильно ўсё палічыў? А, у чацвер яшчэ ж вылятае. Так, дакладна. У нас будзе прям жорсткі наступны тыдзень. Таму сачыце. Сачыце за ім. Не. Гэта нешта жорстка. Так, што яшчэ? Ну, веровачкі можам дадаць, каб яно просто трымалася лепей, але гэта такое. Просто каб было. Памятаю, была падобная гульня на 2 гульцоў. Там трэба ставіць турэлі і абарону, і хтосьці перамагаў. Спрабую зладзіць галодныя гульні. Ну, не зусім, але падобна так. Зноў жа, пункты нікуды не падзяюцца, яны застаюцца ў галасаванні. Просто, ёсць, я
гэта самае пачалося это насамрэч з таго што я просто хацеў каб у нас супер старыя гульні пазбавіліся але яно пайшло так добра што я такі блин гэта ёсць магчымасць крыху падскараціць спіс і зрабіць яго больш актуальным і зараз бягучы спіс гэта значыць гэты спіс гэта рэальна актуальны спіс і я ў яго веру я веру тое што гэта тое што закінута гэта рэальна актуальныя штукі якія вы жадаеце пабачыць і нягледзячы на тое што іх 75 штук вось гэта актуальны спіс зараз ось і гэта мне гэта падабаецца ось просто мне цікава ці ёсць нейкая ну тыпу дзе я не ведаю як вы павядзеце альбо якія ідэі вы яшчэ паспрабуеце што вы будзеце рабіць з гульнямі я не ведаю вашых стратэгій ёсць відавочныя штукі якія я прадумаў і якія я разумею як чаго чакаць але у той жа момант не заўсёды можна ўсё пралічыць лепей просто паназіраць як людзі карыстаюцца і прыняць рашэнне калі штосьці будзе супер дыскамфортна альбо не выконваць задачы якія я на іх ну на гэта ўсё кладу то трэба ад гэтага пазбаўляцца вось я не ведаю я прям не ведаю то бок хуткасці тут не хопіць 100%. Прям 100% не хопіць ніяк Дарэчы, чат, давайте-ка я пагляджу. Я не памятаю, хто першы занёс The Thief, і у нас трошки блытаніна з ім ёсць. Я хацеў гэта разабрацца. Блин, на The Thief закінулі яшчэ ў невядомыя часы, калі мы... Я не ведаю, хто першы занёс. 1200 было занесена чалавекам. Ты занёс, так? Окей. Слухай, Метайгорый, тут трошки ёсць блытаніна з The Thief, так? У тым, што невядома, гэта які? Гэта што? Гэта які? Гэта Thief, які Thief? Серыя пра Гарэта у гэтым самым асобная. Альбо там ёсць, тыпу, ну, тыпу, мелкая гульня у Стыме. Ну, як бы, яна не такая старая. Зараз я пагляджу. Может быть, спасылочку нават закіну. Таму што, я падаецца, людзі ёсць, вось, па тыпу, ёсць The Thief. Зараз я его... Я могу спасылку? Так, вось спасылочка ёсць. Так, серия. Давайте переназовем яе. Я назову яе Thief просто. Я переназову, таму што ёсць The Thief, а тая называецца заўсёды Thief просто, без The. Вось. Таму я прапаную, каб ну, гэтай блытаніну просто прыбраць, я переназову зараз усё на просто Thief. Добра? Зараз я ўсе галасаванні гэта зраблю, просто гэта рэальна, гэта ўжо не першы раз там мне пытаюць, і я такі, блин, я сам не памятаю. Я памятаю, што мы абмяркоўвалі, і што гэта трошкі блытае людзей. Так. Тырц. Усё. Яно просто зараз называецца Thief. Ось. І мы не дамаўляліся, які канкрэтна. Гэта на мой выбар было, так? Ёсць пажаданні, які менш за ўсё хацелася бы бачыць, таму што ёсць спрэчныя часткі. Я ведаю, што ремейк даволі спрэчны, нягледзячы на тое, што ён супер тактыльны, ён мне вельмі падабаецца. Вось, а можна зрабіць не пераносы, а так бы мовіць, падараваць балы на чужую гульню. Просто добра было б зрабіць так, каб 3 апошнія гульні, што ёсць у маім маё, не ўлічваліся пры пераносах. Мо змяніць УБД на іх мой нік, на які-небудзь іншы, ці на якога ананімус, ці просто дадаць які падарунак, як табе больш падабаецца. Просто гэта открывае портал у пекла Прубай. Вось у чым штука. Типу, калі ты дарыш пункты альбо пераносіш, ну типу ты адправіў пункты на гульню як падарунак.
тыпу, але не тваё. Блін, і сістэму гіфтаў яшчэ рабіць. Штосьці нешта душна. Я думаю, дай падумаць хаця бы. Просто, ну, механіка увогуле не, гэта нават не прадумывалася абсалютна. Так далёка. Ось, вітаю, Вулчара, вітаночки, і Нэнсі Дрю перамагла, і мы будзем заўтра яе гуляць, віншую. Так. Я думаю... Блин, я разумею праблему, я разумею, што хацелася просто, типу, выратаваць гульню, але сістэма ратавання было разлічана, што гэта будзе рабіцца праз галасаванне. Типу, калі людзі не жадаюць, каб гульня вылятала, але не жадаюць у той жа момант, типу, сабралося, типу, людзі ў часе сядзяць такія, блин, гэта добрая гульня, але мы не жадаем траціць свае пункты. Вось, і людзі галасуюць тады. І галасаваннем вызначаецца, вылятае яна ці не. Але чалавек прыходзіць і ратуе іншую гульню, якую яна становіцца яго як бы гульнёй. І гэта вось тут я ламаюся крыху, таму што розніца вельмі маленькая. Так жа было, пісалі кшталту бала Йокамас. Джо Камас, неважна. Дык вось, гэта было, але гэта па сутнасці было навагодні падарунак, і мы потым просто казалі чалавеку, што ў яго і вось цябе глядзі пункты. Калі чым больш нас становіцца, тым больш складана такія штукі больш рабіць, таму што гэта свая бухгалтэрыя адкрываецца, якой таксама павінен займацца. А я бы хацеў рабіць штукі, якія працуюць самі па сабе без... Ну, я як бы сачу за сістэмай, з'яўляюся арбітрам, але не працую напрямую, таму што час не бясконцы. На жаль, час не бясконцы. Вось, і ўсё нават ужо даўно ўжо ўсё не паспяваецца, але робіцца што можацца, так? Накладні балы адайсы. Так, ну, глобальна так. І карацей... Так. З падарункамі, щоб зрабіць такога. Я разумею ратаванне. Можа просто ўзяць узнагароду асобную. Чую бухгалтэрыю, крычу самавара. Ну, альтэрнатыўна гэта мець асобную ўзнагароду, якая будзе пераносіць, ну, просто дадаваць пункты, але, тыпу... Але гэта дадае, ведаеце, тыпу, як вось у нас ёсць стары твіт-чат, узнагарода, тыпу, гэта абстрактны нейкі персанаж, які ратуе, ну, тыпу, ён невядома хто закінуў. Вось, я магу, канешне, адзначаць... Блин, я магу гэта зрабіць. Я магу, гэта тэхнічна робіцца, я нават ведаю зараз як. Просто гэта я прям, блин, гэта яшчэ адна надстройка над сістэмай. Сістэма ўжо даволі непростая. Ну, тэхнічна непростая. Вось. Тое, што было разлічана як невялічкі ботик, ужо разросся даволі так не слаба. Я маўчу ўжо пра сістэму магіі. Сістэма магіі, ладно, яшчэ свая. Ось, яна там свая трошки асобна жыве крыху. Так. Ладно, не, ну ты добра, я цябе пачуў, карацей. Я не бачу пакуль для сябе добрага рашэння, альбо без дадавання сабе яшчэ дадатковых дзеянняў, якія я буду рабіць, таму што я не... Ну, тыпу, акрамя таго, што я адзін раз зрабіў і забыў. Вось, і пакуль гэта на аловачкам пакуль застанецца, пакуль што ёсць працоўны варыянт, і гэта пераносіць свае пункты. Бо ты выратаваў гульню, і ты потым так, ты яе выратаваў, і потым зняў з яе пункты. І гэта лічыцца як бы гэта, але ты губляеш. І яно як бы, па сутнасці, ты як бы заплаціў 30 пунктаў нават. Так атрымаецца, што ты выратаваў чыюсьці гульню, але сабе вярнуў. То бок пакуль яно нармальна. Ты просто ратуеш за, ну, тыпу, просто пераносіш. Гэта як бы абыход праблема. Ты губляеш 25% ад тых пунктаў, якія ты падарыў. Вось, але ты выратаваў гульню такім чынам. Зрабіць якую каманду адкрапіць гейм, каб сістэма брала твае дайсы з гульні і рабіла іх не тваімі. Перапісвала там нік, гэта ж адным SQL запытам робіцца. Трэба не прубай, ты не ўлічваеш, што калі ты нік свой перапісваеш, то гэта з'яўляецца чалавек, у якога ёсць такі нік,
і каб ён не паказваўся ў лішніх месцах, яго таксама нік нават з прэфіксам. Ужо ёсць такая сістэма для пунктаў перанесеных з гулень. Напрыклад, калі размяркоўваецца на рандомную гульню, там пішецца нік чалавека, але гэта пункты аўтаматычна, іх патрэбна нідзе не ўлічваць. Гэтыя жа пункты, якія ты атрымліваецца, ты яго перанёс, але гэтая штука перапісваецца, але гісторыя потым заціраецца, і это правільней было бы рабіць як новую штуку, тыпу новы запіс, які ўжо таксама такая штука, што ты пішаш запіс, што знялася столькі-то пунктаў з гульні, і альбо адкрапіць так тыпу нік, але патрэбна, каб ён не ўлічваўся нідзе і каб не пісаўся ў чатцы, таму што ён зараз тыпу просто чэл там закінуў, і каб не ўлічваўся ў іншых частках сістэм, таму што сістэма глядзіць на нікі і параўноўвае нікі. Вось, таму ты калі просто перапісваеш нік, ты атрымліваецца павінен улічваць, што такая сітуацыя можна ўзнікнуць у любой частцы сістэмы. Вось. А з-за таго, што сам бот не таму, што мая праблема, а таму, што так пабудавана сістэма, у якой яно пішцца, яно разлічана на невялічкія як бы штукі. А ў мяне зараз паўнавартасная прылада становіцца ўжо. І там код шчыра не вельмі зручна пісаць, то бок, дадаваць яго. На невялічкія штукі нармальна было, але з тым, як расце, я ўжо сиджу свае DLL-кі пяку, каб я рэфактаринг, мне патрэбна зрабіць боты, каб агульныя часткі кода перанесці ў DLL-кі, якія будуць падцягвацца ботам ужо, і карацей вось цэлы праект разварочваць. Карацей там свае душніна пачынаецца, таму што гэтая сістэма з самага пачатку не разлічана на такія прыкладысы, якія я раблю. Вось, і я разумею, што гэта адным SQL запытам, але гэта цягне трошкі яшчэ дадатковыя часткі сістэмы. Вось у чым справа. Хто ктулху дадаў? Я, дарэчы, не памятаю, але учора літаральна дадалі. Нік падарунак, і няхай усе адкрэпленыя балы на яго пераносяцца. Гэта атрымліваецца проста як новы карыстач, нік падарунак, і яго патрэбна паказваць у спісці, не патрэбна. Гэта лічыцца як ратаваннем, але пры вылеце, калі гульня вылетае са спіса, куды гэтыя пункты ідуць? Вось разумееш разважанне, якія ідуць. Тыпу, як гэта ўплывае на іншыя часткі сістэмы. Вось. І гэта трэба пасядзець, падумаць над усімі кейсамі, і вось гэта ўсё. Полпатик. Чаго не хочацца, шчыра. Я адстаю па перакладу, і зараз у мяне асноўны прыоритет пераклад. Я занадта мала раблю, і таму увесь вольны час будзе ўходзіць на пераклад, бліжэйшыя там тыдзень яшчэ 2. Гэта асноўнае прыоритеце ў мяне. Таму разважанне добрае, але я яго адклаў, калі ў мяне будзе жаданне, магчымасць гэтым займацца. Таму і, дарэчы, гэта самае велікодку, нашу магічную сістэму. У мяне ёсць паляпшэнне яе, я не ведаю, вы заўважылі, не заўважылі, калі заклёну вы кастуеце, трошкі паляпшэнне ёсць, адно невялічкае. Вось, але гэта самае, ніхто проста не паракаментаваў, я вельмі задаволены, што яна працуе. Вось, але гэта мелкае паляпшэнне, крупнае абнаўленне. Я магу, канешне, вам івент зноў адправіць з вёскай, але я зрабіў сістэму івентаў, і я планаваў яшчэ накідаць вам івентаў, проста на гэта таксама часу няма. Вось. Так што яно, ведаеш, у чарзе ўсяго, але ўсё проста робіцца. Проста на ўсё гэта патрэбна часу. Нават калі гэта паўгадзінкі, гэта ўжо, насамрэч, не паўгадзінкі. Гэта ніколі не паўгадзінкі. Гэта яшчэ час разважання. Вось зараз на стрыме, напрыклад, я апошнія 10 хвілін проста разважаю на гэтую тэму. І гэта таксама час гэтай штукі. Калі вылятаем, няхай гэтак жа робіцца, як і з іншымі гульнямі, ці на іншыя падарункі, ці проста на выпадковую гульню, проста каб не пераўскладняць. Дык глядзі, Пурбай, у цябе паралельна з'яўляецца бухгалтэрыя тваіх жа гулень. То бок это твои гульні, але падарункавыя гульні, і паміж імі нешта перасоўваецца, перакідваецца, а калі яно пераразмяркоўваецца, яно павінна пераразмяркоўвацца на іншыя твае падарункі, у выніку цябе проста ствараецца паралельная бухгалтэрыя. Куды яны павінны гэтыя пункты ісці? Гэта павінна ісці з-за таго, што гэта падарунак, і гэтыя пункты павінны ісці ў гульні чалавека, які прагаласаваў больш за ўсё за тую гульню. Альбо калі у выпадку аднолькавага раздзяляць гэтыя пункты на 2. Вось такая як бы разумееш, так? Ты нюанс. Яно потым дзіўнае, проста з'яўляецца яшчэ адзін твой же персанаж з паралельнымі дайсамі, вось і ўсё. Яно не адкрапляецца цябе поўнасцю. Трэба прадумаць, каб астатнія штукі разумелі, што гэта дайсы кудысьці яшчэ. Вось. Такія вось мелкія хрэні атрымліваюцца. Пам-пам-пам-пам-пам. Не мае, адзін карыстач, падарунак на ўсіх гледачоў. У сэнсе, як падарунак. І глядзі,
тады гэты падарунак, калі гульня падарунак вылятае, то гэта размяркуецца па ўсіх гульнях падарунках? Ну, тыпу, ўсіх выратаўных гульнях? Просто гэта літаральна тое, ад чаго я спрабаваў пазбавіцца. Я спрабаваў пазбавіцца... У нас ёсць зараз твіт-чат, якая штука, якая ўсё яшчэ ёсць, і ўсё яшчэ ёсць гульні твіт-чата. То бок гэта трошкі не тое. Зараз яно зноў з'яўляецца не прывязана ні да каго бадайся просто ў сістэме. Гэта кастыль, так. А я якраз такі ад кастылей спрабую, ну, тыпу, кастылём было, ну, як не кастылём, а тыпу часовым рашэннем. Гэтае часовае рашэнне потым замацуецца. І альбо проста памірыцца з ім, альбо не. Вось. А праблема моста гэта так і не вырашае. Глядзіце, якая праблема ў моста яшчэ. Ён вылятае, так. Оп, гэта нармальна. Вось гэтаму не хапае інерцыі, каб проста праляцець далей, і нават калі я пабудую тут сістэму, ён не зачэпіцца. Падаецца, фінансаванне на будаўніцтва моста скончылася. Ну, магчыма, так. Ці няхай на твіт-чаты пераносіцца. Ну, альбо... Просто я якраз такі хацеў зрабіць сістэму, якой я магу заўсёды сказаць, што адбылося. Тыпу, твіт-чат была штука, таму што я напісалася ўсё ў файлік проста. У тэкставы звычайны. Ну, вось нічога такога. Зараз тут там баз даных. І я магу спакойна сачыць за тым, што адбывалася, а гэта штука, наадварот, тыпу, губляецца, ты не разумееш, адкуль гэтыя пункты ўзяліся. Яны проста магія, тыпу. Просто магія. Эвент-сорсінг? Я не ведаю, што такое эвент-сорсінг. Але ў мяне поўнасцю усе падзеі, якія адбываюцца, яны запісваюцца. Па сутнасці, гэта адна вялікая база падзей, што было перанесена куды, і з гэтага фармуецца вам спіс. Эвент-сорсінг. Вулю, што такое? Паттерн. Так. Так, гэта ён. Гэта ён. Просто набор івентаў. Гэта яно і ёсць. У мяне не стан гульні, у мяне стан падзей. У мяне просто лог усіх вашых дзеянняў. І любы аб'ект, які гэтага самага таго, што адбываецца, гэта просто набор дзеянняў, які былі зроблены, каб прывесці ў бягучы стан галасавання. І самае складанае гэта тое, што сістэма, на жаль, та бота, якім я карыстаюся, ну там ён просто падключэнне робіць зручна для твіча і астатняга. Яго адзіная праблема так, банківскія сістэмы. Ну, яно літаральна тады гэта яно. Ну, тыпу, я не ведаў назвы гэтага паттерна, просто гэта было самае лагічнае для таго, каб я мог у храналогіі паглядзець, калі што было, якая транзакцыя была зроблена. Ось і ўсё. Я хацеў гэта зрабіць, і я гэта і атрымаў. Ось. Такая хрень. Я тут яшчэ одну штуку заўважыў. Ця яно можа... Зараз. Паляпшэнне не вельмі добра бачна. Я магу падкладачку якую пад яго зрабіць? Не. В тым сэнсе выглядзе, як яно ёсць. Эфекты. Хромакеі, бла-бла-бла, блюр, скролл, шарпен. Не, нешта не бачу я. Ну ладно. Ну, карацей, паляпшалка невялічкая працуе. Яна не вельмі заўважная, яна такая мелкая-мелкая, калі я ведаю, дзе шукаць. Это мне падабаецца, што яна працуе прям. Я прям назіраю, як яна працуе. Хто заўважыў, той заўважыў. Так, добренько. Пум-пум-пум-пум. Хуткасці не хопіць. Мы можам... А ці можам мы, наадварот, разгонную рампу зрабіць? Рабіць як трэба, тады патрэбна яшчэ адзін слупок булен адкрэпленыя дайсы і звяртацца да яго, калі ідзе перанос. І ўсю логіку пераносаў перапісваць. Ну... Так. Просто неважна, булен ён будзе ці не булен. Ну, тыпу... Булевускае поле можна дадаць, але просто я без вялікай колькасці палей дадатковых пакуль даваў рады. Самае вялікае гэта тыпу просто сачыць за тым, хто закідываў, калі і ну, як часта тыпу паведамленні гэтыя прылеталі. Але гэта за сістэмай антыботінга карацей было напісана.
Пакуль што самыя дзве складаныя штукі ў боце, я вам шчыра скажу, гэта сама сістэма магіі і сістэма антыботінг, ну, карацей, сістэма папярэджвання ботінга. Таго, што хтосьці дадатковымі аккаунтамі карыстаецца. Ну, это две самыя складаныя штукі. Так, пу-пу-пу-пу-пум. Само галасаванне просто непрыемна. Там трэба реально, ну, просто за архітэктуры самого бота, не тую, якую я атрымала, тому што я ўбудоўваюся ў існуючую прыладу. Кожны скрипт — это асобны скрипт, это асобны файлік, які не можа мець агульнага коду паміж двума камандамі, напрыклад. То бок усё гэта копі-паста там здаравенная, а мне патрэбна гэта зрэфактарыць і зрабіць, пакаваць DLL-кі, якія я магу потым шарыць паміж такімі штукамі, што я ўжо ў прынцыпе зрабіў, але рэфактарынг яшчэ не скончаны, толькі частковы, і там яшчэ шмат працы. Вось, і каб яно ўсё нармальна, я хацеў бы гэта пакрыць тэстамі, таму што яно пакуль без тэстаў. Ось, ну, часткова пакрыта толькі тэстамі, але ўжо сістэма пачынае разрастацца, і трэба ўжо і тэстамі пакрываць. Вось такая, блін, хрень, чат. Там нормально хапае працы. Ось. Ляснуцца. Давайте. Психічныя айцішнікі, ну ёсць трохі. Я не ведаю, чат. Я реально, мне не з'яўляецца ідэя, я гляджу на гэтую канструкцыю ўжо весь гэты час, я думаю наконт яе, і ў мяне штосьці... Я просто не агучваю свае думкі, я агучваю іншыя свае думкі. Праблема ў чым, так? Ён прылятае і б'ецца аб гэтую канструкцыю, я спецыяльна яе дадаў. Калі прыбраць яе, то бок зрабіць яе просто пралётнай, то ён просто праляціць, так? І яны стукнуцца на паўдарозе. Бачыце, так? Можна, конечно, іх сутыкненне зрабіць часткай... Не, гэта не спрацуе. Мне патрэбна глобальна, каб ён вылецеў адсюль. Дзесьці, напрыклад, давайте вось на гэтую мы зачэпім. Няхай ён тут зачэпіцца. Вітаю снова, Механікс. Вітаю. Больш тэсту богу тэстаў хацелася б так. Тэсты реально... Тэсты ў асноўным патрэбны... З-за таго, што сістэма разрастаецца, яе трэба спрасціць, яе трэба атрефактарыць. Калі яна атрефактарыцца, пасля гэтага яшчэ дадаць тэстаў, і толькі потым рабіць яшчэ дадатковыя нейкія ускладненні. Вось тады хацелася б гэта рабіць. Таму што ўжо проста, ну, галавой гэта ўспрымаць ужо становіцца складана. Тыпу, ахапіць усе нюансы. Пакуль яно было маленькае, гэта было яшчэ нармальна, а зараз становіцца складаным. Я вось думаю. Что ты будешь рабіць? Ну. Хульня. Я може нечто просто решение. Давайте разглядим все варианты. У нас есть два варианта. Дозволить машинце справа снизу пролететь полностью, типа пролететь весь маршрут и приземлиться вот тут на платформе некой, так? Ну, какую я еще не будовал, але уявим себе, что тут есть некая платформа, так? За якую она чапляется. Ось она будет. Основа для ее. Давай, зникай. Вось сюди я на 200 приземлиться, так? І давесці, як зроблена вось у гэтай частцы. Вось яна ідэя. Але, а навошта трамплін у жоўты партал, чаму не просто дарога справа налево? Патлумач. Калі я зраблю дарогу справа налево, то бок вось з гэтага, ён зараз недароблены, то бок вось гэтая левая частка просто недароблена, то бок яно будзе вось так. Праблема ў тым, што у мяне пролятае з левага партала, вылятае машынка і ляціць управа. Так? І справа ў тым, што мне патрэбна зрабіць, каб яна ехала і прыехала вось сюды. Але тут павінна быць дзюрка дзесьці. У пэўны момант тут павінна быць дзюрка. Ну, тут неважна, я канцэпт казаў. Вось. Тут павінна быць дзесьці дзюрка, але, ну, гэта калі я дадаю вось такую нейкую хрень, тыпу, якая будзе блакаваць яго. Вось. І зараз ён ударыцца. Вось ён ударыўся.
Яму не хопіць інерцыі, каб пераскочыць праз любую штуку. Калі яго спыніць поўнасцю і даць яму магчымасць, зараз я зраблю яшчэ адзін свой гэты пераўтвару просто. Ён будзе проста ехаць занадта павольна. Вось зараз ён хоп. Ён едзе занадта павольна, ён просто робіць плюп, і гэтага недастаткова, каб дзюрачку праехаць нейкую маленькую нават. Альбо я разлічу так ідэальна дзюрку, што гэта будзе просто мега дзюрка. Мы робім вось зараз вось так, па кроках маленечкіх. Так. Зараз мы вызначым вось гэта. Это спецыяльна супер-мега хрень, супер-тэхналогія. Я жадаю вызначыць, які міліметр мне патрэбна зрабіць пустым, каб яно праляцела злева. Вось такая прыкладная ідэя. Так, гэтую штуку мы зробім вось так. Это вось так, это вось так. І каб яно не гойдалася, яшчэ вось такую хрень. Трымаецца? Трымаецца. Добра. Едьце. Так, ён б'е... Ну, гэта зразумела, так? Мы зараз выключаем вось гэтыя дзве. Просто гэта, хутчэй за ўсё, таксама не праедзецца чэлам, які знізу едзе. Вось у чым праблемка. Так. Вось гэту яшчэ патрэбна пазбавіцца. Занадта вялікая дзюрка. Нават і блізка не праедзе. Бачыце, ён такі хоп і дасвідос. Просто. Пам. Калі я вось тут зараблю назад, гэта мінімальны крок, то бок гэта мінімальная дзюрка, якая мне патрэбна, каб ён праехаў. Вось гэта прям мінімальная, такая міліметроўка была. Але яму недастаткова. Яму недастаткова. І гэта самае лепшае, што я мог зрабіць. Гэта самы прям мелкі крок, які... Гэта настолькі прям міліметровачка, што гэта выглядае як неправільная канструкцыя. Усё ідзе ў кіслату. Чат. Не, ну прям усё ідзе ў кіслату. Гэта складаны ўзровень, прям, я не ведаю. Я можа быць, нешта відавочнае прапускаю, канешне. Але ў мяне літаральна не хапае вось тут канструкцыя. Можа, проста зеркальную яе можна таксама паспрабаваць пабудаваць. Яму трамплін перад дзіркай. Трамплін, справа ў тым, што трамплін патрабуе інерцыі, вось такую штуку. Так, это зараз зачапіўся. Трамплін змяняе, па-першае, яго тыпу структуру, а па-другое, яму проста інерцыі не хопіць. І гэта ўсё роўна павялічвае дзірку, як бы. Калі яго больш павольным зрабіць, то гэта будзе мець ту ж... А, зараз я увогуле наехал на яго. Так, давайте ось так зробім. Такую, каб ён быў больш устойлівы. Ну, я скажу, што гэта амаль яно. Але тут любы міліметр не туды... Я не ведаю, як мы калону праз гэта будем прасоўваць. Это прям для мяне загадка. Слухайте, а што мы, калі мы... А мы можам дзесьці... Так, як он пролетае? Просто я мог бы тэарэтычна зрабіць вось тут нейкую штуку, якая ловіць яго, і ён спакойненько праязджае вось так. А, блин, я к этому буду перашкаць. Блин, зачапіўся тады. Ні таму, ні другому не дапамог. Адзін зачапіўся, другі зачапіўся. Просто калі знізу зрабіць, то я таму перашкаджаю. Паўсюль лухта. Блин. Ну і вось тут вось такі размер крывы. Так. Может, тут павінна... Блин, я не ведаю. Типу, яны просто стракаюцца. Калі просто зрабіць ім две платформы вось тут злева і справа, я магу тут будаваць? Не? Я тут не магу будаваць. Просто калі зрабіць ім штукі, якія будуць ім... Можа, я магу неяк падкарэктаваць... Я просто вельмі жадаю просто падкарэктаваць палёт. Ведаеце? Нічога такога. Типу, лёгкая карэктыроўка палёту. Давайте вось так зробім.
зараз пакуль. Просто невялічкая карэктыроўка палёту. І ўсё. Просто калі крыху нават адхіліць іх палёт, то ўжо можа атрымацца нармальна. Вось так. І мы зробім тут. Літаральна вось такую хреньку. Невялічкая змена траекторыі можа прывесці да таго, мне просто патрэбны рассінхрон у палёце ў іх. І тады гэта вырашыць маю праблему. Таму што мне падаецца гэта... А, я ўвогуле не там. Так. Ты можаш быць вось тут спакойна. Не. І там яны сустрэнуцца тады. Не тое. Ось так. І прыбяру гэтую. Гэта спрацавала, чат. Толькі не зусім так, як я ожидаў. Але спрацавала. Ідэальна, ідэальна, ідэальна. Усё. Бачыце, даязджаюць. І гэта можа вытрымаць адразу шмат. Паехалі, паехалі, аўтакалона, нарэшце. Такая міліметроўка. Гэта першая хрень, якую трэба было так нешта калупаць. Бачыце, яна устойлівая для вялікай колькасці нават. Яна калоны вытрымлівае спакойна. Ачмуреть. Але ж чаму так складана-то, а? Уф. Усяго за 161 тысячу доляраў мы гэта зрабілі. Супер танна, насамрэч, прям супер танна. Нам радыё паставілі. Чат. Танцуем. Новая пасада, малаважная. Самы час, я зараз невелічкі перапынак раблю і пайду вадзічкі возьму сабе. Зараз вярнуся. А вы пакуль застанецеся з музычкай.
Ёсць. Цудоўна. Вадзічкі я сабе ўжо трэці кубачак ужо ўзяў. Цудоўна. Теперь вы атрымаеце новыя абавязкі, звязаныя з перавозкай кавы. Акрамя таго, вы возьмеце ўдзел у дадатковым тэставанні. Добра. Перамотка. Што? Окей. Я так разумею, што з кожным десяткам реально ускладняюцца прям узроўні. Можа быць, зараз мы будзем кожны ўзровень калупаць прям. Так. Адкуль увогуле вываліваюцца машынкі? Вось яны вываліваюцца адсюль. Так. Яны едуць управа. Таму мне патрэбна ён трапіць у любым выпадку вось гэтыя блакітненькі, так? Блакітны у нас вось тут. І ён вылеціць тут і вернецца назад, і там тады яму патрэбна будзе ехаць вось сюды, у левым напрамку. Але, о божухна. О матка боска, о мама мія, піцерія. Што ты робіш са мной? Так, гэтая кнопка, якая працуе два бакі, націскаць два разы нельга. Яна павінна быць націснута один раз. Але як я буду... Гэта патрэбна, каб машынка прызямлілася на яе. І... адкрыла дзверы. І праз гэтыя дзверы прыехаць... А каб прыехаць іх туды... А божухна, можа... Моя голова. Тут бываецца тут. Так, давайте пачнем з самага відавочнага, так? Нам у канцы спатрэбіцца масток, які будзе... Ось так і зраблю. Хотя, в принципе, что мне тут? Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І далей гэта ўсё раскідаць на жорсткія апоры. Ось она вот не пераварочваецца, і мы просто робім з гэтага пушык такі. Але... Як ён разгарнецца? Ён павінен... Ладно, ну да, напрыклад. Няхай яно так застаецца. Нічога не кранаю больш. Просто справа ў тым, што яно павінна вылеціць прям з размаху, і ён будзе ехаць управа, і потым ён павінен скаціцца сюды і трапіць вось у гэтую штуку, інакш ён ні халера працаваць не будзе, але мы можам гэта дарабіць у любы момант. Вылятаць ён будзе, хутчэй за ўсё... Пачакайце-ка. Тут яшчэ і кубік ёсць. А кубік калі выпадае? Кубік выпадае просто так. Ага. Мне патрэбна кубік даставіць. Кубік, я так разумею, на кно... Кубік павінен апынуцца вось тут. То бок кубік павінен адправіцца ў чырвоную. Каб прыехаць вось тут. Давайте пакуль зробім для кубіка шлях. Ой. Так. Так. І тут мне хутчэй за ўсё прыйдзецца рабіць вось тое, што я вам паказваў. Нечкі хітрак. Вось такая хрень. Гэта аснова для... Яна будзе трымацца зараз. Дакладна, я ж гэтую жорсткасць забыўся дадаць. Вось такая жорсткасць мне патрэбна. Ну, такое сабе, але працуе, тыпу, яно працуе як арачка, выконвае тую задачу, якую я на яе паставіў. Як бы працуе, так? Ну, напрыклад, вось гэта мне нельга толькі рабіць вось так. Тады я зраблю, тут яшчэ дадатковую. Ось так. Ну так, вертикально забыл. Цудоўна. Эта штука трымаецца, але мы потым даробім, тут патрэбна, каб яна ўверх тыпу падымаўся. Не лютая, карацей, хрень, яна павінна ўверх ехаць, тут машынка праедзе, а тут у нас кубік паркоціцца. Але я зараз пакуль займаюся дастаўкай куба, і дастаўка куба у нас павінна быць тут.
Нам патрэбна жорсткая штука, апора. Чаму яна... Навошта ты тут такая? Блин, я хацеў наадварот, каб яна... А навошта тут дзюрка гэтая? А, яна вось так, типу, трымаецца. Боже, на божах. Типу, вось так яна трымаецца, а там яна трымацца не будзе, так? Так не зламаецца, не? А так яна не зламаецца. Што за гульня, што ты робіш? Хрэнейка. Пам-пам-пам. Я бы хацеў просто сабе упор нейкі знайсці. Я магу вось так зрабіць. Ён будзе працаваць? Будзе працаваць. О, вы глядзіце, што я зламаў. Цудоўна. Карыстаемся гэтым. Так. Але ён... А, не, што я раблю? Ён павінна трапіць у блакітны партал. А потым трапіць у чырвоны партал. Вось так павінен кубік сабе паводзіць. Так. Так. І мы вяровачкамі Не, вяровачкамі мы Вяровачкамі мы падчэпім. Зараз я... Оп, оп. Не, вось так. Это лухта нейкая. Не, мы так рабіць не будем. Это нейкая хрень. Все, давайте поглядим просто, что будет. А, одну рэч я не разлічыў. Вось так. Вось так мы падчэпім. Ось, цудоўна. Пум. Пум. Уи. Тут асабліва можна нават не напружвацца, што ён... Я клапаціўся, што ён... А што? Куды кубік падзеўся? А, не, ўсё нормально. Ён просто далятае. Усё нормально. З кубом тут можна было не будаваць нічога, насамрэч. Ён просто далятае. Одна рампа патрэбная. Далей. Тады. Нам патрэбна толькі клапаціцца наконт машынкі, правильно? Пум. І ўсё. І ўся канструкцыя. Нормально, добра. Так. Я думаю, что мы можем... Так, эту хрень можно разобрать. Это она нам не спотребится. Мы идем у гэты портал, у блакітненькі. З блакітненькага портала нам спотребится. Нам потребится тут цікавы мост, такі будзе зараз. Які будзе трошки як рампа працаваць, тому што нам патрэбна, каб яно было роўненька. Так. Праблема у гэтага моста у тым, што мне патрэбна арачка, якая будзе яго падтрымліваць. Так. Мне падаецца, у гэты момант ужо гульня разлічвае, што я ведаю пра вось гэты хак невялічкі. Таму што, ну, канструкцыю без яе складана будзе пабудаваць. Так. Глядзім. Устойлівая. Плюс-мінус. Падыдзе. І мы зробім вось так. І потым дададзім яшчэ веровачак. Мне падаецца, я одну штуку толькі прадзяўбаўся. Давай-ка паедь. Тое, што пад вялікую колькасць машын гэта не разлічана ні халеры. Так, яно стукаецца. Ага, яно настолькі прям. А? Што? Пум? Не, давайте-ка яшчэ раз паназіраем, што ён там, як ён вярнуўся, я нават не зразумеў. Пум. Ён удараецца, ляціць сюды. А, і ён выкатваецца просто назад. Ага, окей. Давайте тады гэту штуку можна, ў прынцыпе, адчапіць, так, і ось так перанакіраваць так крыху. Воу, як ён.
Божухна, якая жесть. Так, тут злева знизу, як не дзіўна, ўсё атрымалася як патрэбна. Тут наша канструкцыя разваливаецца, і справа знизу таксама разваливаецца. У прынцыпе, я магу вось гэты кошык, які ловіць, яго умацоўваць, потому што ён з такога размаху прылятае, што гэта жесть просто. Вы бачылі, што як ён просто разносіць? Я возьму, зраблю вось так, і гэта будзе маім упорам у гэты кут. Я спадзяюся, удар не будзе настолькі моцны, што ён нават яе раз'ёбе. Бах. Ні халеры сабе ён удар, конечно, наносіць. Так, гэта зроблена. Але аўтакалонну ні халеры гэта штука не вытрымае. Ага. Вось гэта праблема. Вы назіралі гэта, так? Глядзіце. Ён такі коціцца туды, адпраўляецца. Бах! Просто... Штосьці не так. Што я раблю? Што можна зрабіць па-іншаму? Яны будуць сутыкацца, так? Але мне патрэбна, каб... Альбо знізу была штука, па якой яны пад'язджаюць. Вось так. Типу, вось тут масток, які па якому яны проста едуць унізе. Але мне патрэбна рампа, усё роўна. Тады я магу зрабіць вось тут рампу, а вось гэту штуку зрабіць правалам. І тут унізе у меня будзе раптоўна масток. Вось такі. Які ні халеры не будзе трымацца, таму што мне трэба значна больш вяровак, каб размеркаваць энергію. Але вяровачкамі мы зараз усё і за стужачкай усё вырашым. Вось так. Як ты трымаешься? Трымаецца, блин, вельмі надзейна. Оп. Вяровачка адарвалася, раз. Упс. Што канкрэтна, у які момант адвалілася, я згубіў. Вось так, зразумеў. Па-першае, у нас гэтая штука ламаецца. Так. Вось так зробім. Можа, нават гэтая штука не трымаецца, так? Не, нормально трымаецца, вось оно. Это першае, што нам трэба адрамантаваць. Па-другое, вось тут ад удара яна просто разносіцца ўся. Трэба размеркаваць энергію трошки ад удара. Просто удары это такія лютыя, што яно просто ўсё разлетаецца ў розныя бакі. Там вяровачак яшчэ хутчэй усё пачэпім, таму што ўсё роўна будзе удар разносіць. Так. Один пролетае. Так, 2 з 3 проляцелі, дарэчы. І вярнуліся. А што з імі не так? Што я прапусціў? Блин. Трохі неправільны гэта нахіленне ў гэтага трампліна. Давайте вось яго больш мяккім зробім. Ау. Упс. Упс. Гэта амаль по дызайну. Паўтараем. Яшчэ раз уважліва. Можа, яны занадта доўга едуць? Так, трэба трошки, ён занадта доўга едзе. Ён просто павінен на іншы таймінг прыехаць. А для гэтага мы зробім просто вось такую мелкую змену. І яна ўжо павінна паўплываць моцна. Бачыце? Невялічка там міліметр змены. І даехаў ужо адзін. Чаму вы не... Што у вас там здараецца? Чаму вы вяртаецеся? За хрень. Так. З таго, што ён б'ецца, ён не выходзіць нармальна з партала. Мне патрэбна, каб яны ідэальна заляталі ў партал, як я рабіў, каб яны з размаху туды прыляцела. Вось так, што ли?
Упс. Ну ён прыгожа ляціць, так, это я бачу. Давайте невялічкую змену зробім. Вось тут дададзім. Блин, ну яна неяк ні туды, ні сюды будзе. Так. Там такая міліметроўка павінна быць. Так, гэту далей я не магу, а там яно атрымліваецца не тое, што патрэбна. Блін, можа неяк па-іншаму я ўвогуле гэту канструкцыю пабудаваць. Проста яна зараз выконвае сваю задачу, яна дазваляе ім адпраўляцца ў сваё падарожжа, гэта доўгае. Вось, проста яна чапляецца, і з-за гэтага яна не выязджае нармальна. А яно павінна праляцець прям ідэальна. Прям ідэальна. Так, што калі я дадам яшчэ вось такую хрень? Можа ёй проста, ну, не хапае вось тойлівасці. Я зраблю вось так, і вось так. І вось так. Усё, яно павінна быць больш устарём. Вось ён б'ецца вось тут за размаху. І ён ляціць не роўна-роўна. Што я раблю не так? Можа тое, як яны заязджаюць нероўна? Мне падаецца, праблема ў тым, што яны нероўна заязджаюць. Але і вылетаць яны павінны таксама прям правільна. Блин, ну ладно, ну а што калі я вось так зраблю? Назіраем. Я зараз буду заязджаць роўна. То бок іх будзе апошняя платформа роўненькая, так? А ён нероўна вылятае. А ён адразу нероўна. Яны нероўна неяк вылятаюць. Вось у чым праблема, мне падаецца. Тым, што яны нероўна прям вылятаюць. Вось гэта зараз зноў паедзе. А, і вось, не, апошні вось даў рады. Апошні даў рады, калі яму не перашкаджалі. Яшчэ раз назіраем. Што робім? Вітаю, Рыёна. Будуем масты з парталамі. Ну і, як бачыш, шмат кіслаты і шмат смерцяў. Пакуль не вельмі атрымліваецца. Так, ну гэты апошні, і вось ён вылятае ідэальна, і пралёт у яго... Блін, толькі адзін прыязджае. Іх трэба неяк рассінхранізаваць, пры гэтым не перашкаджаць ім. Так. Альтэрнатыўны варыянт гэта прызямляць іх вышэй, раняць і рабіць ім рампу. Давайте так зробім. Я зраблю ім рампу проста ніжэй наадварот. Зараз будзе іншая штука. Мы бяром. Вось тут будзе вось такая хренька. Зараз гэта я проста будую пакуль чарцёж па сутнасці. Я не ждаю, каб яно вагу размяркоўвала ўвогуле знізу. Я ждаю, каб эта хрень была, ну, такая паверху праходзіла. Вось так вось. Вось такі масток. І я зраблю зараз яго проста на вяроўках. І тут веровочка. Тут веровочка. Што не вырашаецца веровочкамі, вырашаецца большай колькасцю веровачак. Вось і ўсё. Так. І застужачка наша мясцовая. Так. Пум-пум-пум. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Што? Тут веровочку. Давайте эту веровочку приберем. Оп, оп, оп. Так. І наши веровочки яшчэ больш веровочак. Блин. Давайте хотя бы так. Як яно выглядае? Ну, вельмі надзейна. Я не бачу праблемы. Я не бачу аніякай праблемы. Давайте миллиметр сюда. Блин, ладно, придется зачапить крыху за нижнюю конструкцию, просто каб не гойдалася. Давайте ось так зробимо. Нічого не ведаю, яно вимусило мене.
Можна накидати закльону у стойки, каб забити весь нижній рядок на екрані стрима. Не ведаю. Так. Нешта ідзе не так. Нешта мне падказвае, што гэта не па дызайну. У прынцыпе, калі яны будуць дастаткова настойлівымі. Ау. Калі яны будуць дастаткова настойлівымі, усе будуць у кіслаце. Угу. Прычым за 5 месяцаў хачу звольніцца з працы. Гэта выгаранне ці проста заебаўся. Складана сказаць, залежыць ад чаго. Ну, тыпу... Для таго, каб выгараць, ёсць мільён прычын. Просто мільён. І калі ўжо просто не можаш нічога рабіць. Такое бывае. Ось. Мне падаецца, трошкі овер-інжынірінг у нас нейкі адбыўся тут. Так, але у канцэпце яно робіць тое, што я жадаю, альбо яно просто крыва залятае. Яно крыва залятае. Слухайте, давайте паспрабуем пакуль яшчэ цягнуць вось гэтую штуку і паспрабуем яе выправіць. Просто калі яна не будзе так чапляцца... Блин, яна не крыва ўсё роўна, яна крыва залятае. Моя праблема была ў тым, што крыва ляціць, і я хацеў выправіць гэта, тым, што я зверху просто зраблю масток. Але яму тады хуткасці не хапае. Мне крыва там вылятае. Ну так, это мало. Мне патрэбна прям шалёная хуткасць. А чаму ён такая маленькая? Таму што ён павольна залятае туды. Ён рухаецца. Мне патрэбна, каб ён... Так, думаем. Не ўпэўнены, блин. Глядзіце, канфліктная сітуацыя трохі. Так? Каб яно хутка вылятала, мне патрэбна, каб яно хутка і залятала. Так? То бок ідэальны варыянт гэта роўная абсалютна паверхня вось тут. Вось я зараз зраблю. Гэта ідэальны варыянт. І я запашу толькі адзін спецыяльна, каб просто прадэманстраваць. Так, это можна прыбраць. Вяровачку дадаць вось сюды. Оп, вось так. Дэманструю на адной машыне, так? Калі ён адзін, і ён едзе прама, ён разганяецца, і тады роўна вылятае, і... Ну, амаль. Зараз. Оп. А што змянілася, пачакайце-ка? Ён раней вельмі добра вылятаў. Я, можа, нешта не разумею, што я зрабіў канцэптуальна не так. Вось. Ён вылятае, і яму хапае хуткасці, каб прыляціць сюды. Усё добра. Усё як бы... Это прям роўненькая рампа, як яно павінна зрабіць, так? Але... Праблема ў тым, што каб заязджала роўна і вылятала роўна, мне патрэбна, каб уся гэтая лінія была пустая. Я вось думаю, ці магчыма нешта зрабіць. Блин. Думай яшчэ. Тут нешта можна прыкалдэсна зрабіць. Просто, зноў жа, разважанне, яшчэ раз пагляджу на гэта, і канфліктная сітуацыя ў тым, што ён едзе ўправа, і гэтая дарожка павінна быць пустая, каб ён разагнаўся дастаткова, і вось зрабіў вось гэта тое, што ён робіць. Ён павінен гэта зрабіць. Інакш ён абсалютна не прыедзе, так? І гэта працуе з адной машынай. З двума машынамі не працуе. Што ж не так? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Насамрэч усё проста, і мае калегі проста ставяць созвоны а 18:30, і я не паспяваю да сяброў у калену з'ездзіць. Ну, у мяне созвоны толькі пачынаюцца а 18:30, і я скончыў працу а 8-9. У мяне вечар проста адсутнічае амаль. Вось і ўсё. Тыпу, я разумею. 3 разы, ну, у тебе гэта не частка твайго працоўнага дня. Просто я прям, мне тупо працоўны дзень перасунуты пазней.
Вось. Ну так, калі на гэта дамовы не было, то лухтанейка. Я ўсё яшчэ губляюся. Канфлікт таго, што я павінен, калі я зверху зраблю ім пад'езд роўны, то я, ну, там не атрымліваецца роўны пад'езд зверху, типу такога. Ось такія. Аўтакалона калі ідзе, ён крыва вылятае. Бачыце, зараз ён вернецца. Ён нероўна ляціць, і ён не можа тады пераадолець гэта. Сам факт таго, якім напрамкам яны заходзяць, як роўна яны заходзяць, ламаю ўсю хрень. Калі я ўжо спрабаваў такі варыянт, што я раблю наадварот, тыпу, тут у нас уніз яны падаюць наадварот. Ось так. Ау. Але вылетаюць яны плюс-мінус роўна. Што калі я вось дадам вось... Блин, не тое. Яны нешта дзіўнае зараз зрабілі, дайце-ка. Што там адбылося? Першы амаль праляцеў. Ён амаль гэта зрабіў. Яго атрымалася, ён вылятае і апынаецца вось тут. Я не ўпэўнены... Так, а гэта проста закрасае, таму што крыва пралятае. Давайте больш роўную вось тут зробім. І вось так. Упс, я забагаваў гульню, я зараз зразумеў, у чым прыкол DS. Так, вось так зробім. Ён просто зачапляецца колам, у яго кола ад машыны адчапляецца, і кола едзе пад нізам, а машына зверху. А, боже, на. Во, а другі роўненька прям паляцеў. А чаму другі пайшоў і трэці не пайшоў? Што правільна зарабіў другі? Дед Максим рыгнуў другога деда, але прасіў павітацца. Вітанкі абодвум дзедам. Хутка будзем яшчэ скончваць і самі пойдзем да кого-небудзь. Я прапусціў момант, што зрабіў другі правільна. Так, яшчэ раз. Першы заходзіць. Так. Ён заходзіць крыху крывавата і удараецца вось тут паталком, як бы так. Гэты больш роўна ляціць. Мне патрэбна, каб яны прям літаральна пад лінеечку выляталі, каб цудоўна ляцела. Я думаю. Патч будзе, ну, тыпу, я планаваў яго зрабіць дзесьці ў канцы гэтага месяца, бліжэй да канца, але, можа быць, я просто, ну, я думаў, што я разберуся з перакладам хутчэй. Вось таму я буду яшчэ... Там, карацей, па сутнасці я магу выпусціць проста версію, што вы разумелі з перакладам. Там ёсць дыялогаў на новую версію, яны ўжо нават замержаныя, проста патрэбна сабраць і выпусціць. Гэта насамрэч паўгадзінкі часу, але ёсць дыялогі, якія вось амаль-амаль. І я такі, ну, там пакідаў каментароў і збіраюся, тыпу, злавіць момант. Можа, сёння... Ну, дарэчы, сёння, можа быць, у мяне вызваліўся вечар. Я, можа быць, сёння гэта і зраблю тады.
Вось, я мог бы тады падвычытаць, і калі там пытанняў няма, я бы просто трошкі больш просто ведаць, іх там столькі шмат, што просто патрэбна адбівачку рабіць, людзі хутка робяць, і трэба просто тыпу ўсё не паспела адправіць замест таго, каб чакаць кагосьці. Вось і ладно, таму што я ўжо падзатрымаў у прынцыпе версію, таму што хацеў вось яшчэ крыху і будзе яшчэ больш. Яно кожны раз эндарфінчыку больш просто прылятае, калі ты больш і больш патчы адпраўляеш на гэта самае на пераклад. Вось, а сістэмай магіі я скажу, што плануецца. Давайте для сістэмы магіі чаго план, які план, я на пачноўт невялічкі скажу, але зноў жа без дэталяў, таму што магія ёсць магія. План у планах больш івентаў. Зараз ён пакуль адзін толькі адбываўся, і план такі, што будзе ратацыя івентаў. Ну, тыпу, калі іх набярэцца дастаткова шмат, я зраблю на іх розныя умовы, і каб яны ратацыяй ішлі. Вось, у залежнасці ад таго, што вы робіце. Тыпу, вось такое, тыпу, як дрэва івентаў, які адзін івент праводзіць да іншага івента, і вось такое. Што яшчэ мы можам спаліць? Ну, вось тыпу такога. То бок, па сутнасці, тое, што вёска была загарэлася вёска ад вашых заклёнаў агня, потым вы затапілі вёску, гэта канон, і гэта прывяло да пэўных наступстваў. У выніку затопленая вёска кананічная штука, так? Да таго, што яна абстрактная вёска, можа быць іх некалькі, так? І вынікі могуць быць розныя, і гэта можа прывесці да нейкіх яшчэ і гэтак далей. То бок дрэва, скажем так, эвентаў. Вось такая хрень. І думка ў тым, што далей можна, і там я спецыяльна рабіў сістэму, якой мне проста дадаваць гэтыя івенты, іх рэальна не вельмі складана дадаць, але іх патрэбна балансаваць, вучыцца балансаваць. Гэтага я яшчэ пакуль добра не ўмею, але ўсе яны будуць складаныя, прасцей запароць івент, чым зрабіць добра. Я адразу вам скажу, гэта не проста будзе. Вось, ва ўсіх выпадках, проста я хацеў, каб івент цягнуўся даўжэй, вы яго, па-мойму, за гадзіну раскруцілі, я разлічыў, што ён будзе на стрым 1,5 дзесьці. Вось, папрашу запаркаталаваць, я ў той час не прастую сутнічаў у чаціку. Так, ну, выбач, паладзін, я просто не я мог бы перазапусціць гэты івент, там, по-моему, я нават зрабіў хутка, я ўжо зараз не памятаю, по-моему, там хутка, я проста магу пераключыць одну штуку, і івент зноў запусціцца. Это не супер складана. Я просто жадаю, каб раптоўна гэта прыводзіла да чагосьці, так? Гэта адна штука. Другая штука, што я хацеў, гэта недапрацавана крыху, вы адкрылі святло і цемру, і нават яны крыху недапрацаваныя. Вось, як бы аснова, база ёсць іх, але яны недапрацаваныя, недакручаныя яшчэ. Вось, і сёмая яшчэ магія, ну, школа магіі, яна таксама, вы яшчэ не ведаеце ключавога слова, яна таксама базава ёсць, але яна таксама як бы недакручаная. І я хачу гэта зрабіць перад тым, як дадаць івентаў. Я айцішнік? Так, я айцішнік. Про тое, што ты не паліў, не тапіў вёску. Ты не паліў, не тапіў, але без цябе ўжо былі рады. Вось. Затапілі, ну, чат агулам, гэта канон, гэта канкрэтная вёска была затоплена. Якое там слова, не памятаю, забыўся, не памятаю. Мы ж все правілам правалім тады. У нас нават з простай вёскай былі тыя, хто распаліў полымя. Простая вёска была непростая. Типу, простая вёска была складаная. Там, насамрэч, вы настолькі хутка яе затапілі, што нават не разабраліся, як яшчэ вы маглі зафейліць яе. Я нават не чакаў, што канкрэтна вы прям просто затопіце яе, хаця папярэджванні ў чаце былі, што вы затапліваеце. І вы такія, просто лупіць далей вады. Вось. Ну, в прынцыпе, весела. Так. Мне прыйшоў ліст ад Google, верыфікацыя ад Google AdSense. Окей, добра. Выратаваць яе можна было? Так, так. Просто гэта скажем так, разлік быў на тое, што просто аквай карыстацца не атрымаецца. Вось. Адзінае, што я, можа быць, мог зрабіць лепей, гэта каб больш паведамленняў вам у чаце, больш празрыстыя паведамленні ў чаце казалі аб тым, што, блін, хопіць тапіць вёску. Вось. Такая вось хрень. Так. Зноў жа, балансаваць івенты гэта самае складанае ў гэтым. Там пакуль складанасць самая ў тым, каб дадаць іх шмат, канкрэтна ў тым, каб ведаць зрабіць сабе нейкія патэрны, па якім будзе проста рабіць сістэму.
ну, нейкі падыход, каб івенты мелі, ну, не прыходзілася доўга іх балансаваць, таму што гэты я доўга балансаваў. Ну, на яго даволі шмат часу сышло, але канкрэтна балансіроўка, не сама тэхнічная частка. Тэхнічная частка была, ну, яна была зроблена будзе аднолькава ўсіх працаваць. Яна вельмі наладжваемая. Нічога я не змяніў, зараз яшчэ раз гляджу на тое, што як яно працуе. Карацей, так, планы палепшыць апошнія 3 слова, вось, і дадаць івентаў, каб івенты шлі далей, і потым гэта па сутнасці канец першай фазы. Гэта, ну, тыпу, просто, тыпу, дадаваць івентаў, каб яны запоўнілі тое, каб у вас было чым займацца ў чаце, калі, ну, просто івенцік пачаўся, і вы нешта актыўна робіце. Вось, гэта, па сутнасці, першая фаза. То бок, раптоўна можа запускацца, я гэта не кантралюю, я просто сачу, каб яно не багала, і вам было камфортна карыстацца, і вось і ўсё. Это аснова гэтага. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Я не разумею. Мне настолькі канфліктная. Калі папярэдні быў складаны, таму што я не ведаў, як бы так наладзіць, адно другому перашкаджала. Міліметроўкай я дабіў, так? Тут міліметроўка такая, што яна амаль рандомам адчуваецца, мне гэта не вельмі падабаецца. Таму што я ўжо прагаварыў. Каб машына цудоўна праязджала, ёй патрэбна роўна заехаць у партал, так? Але каб яна роўна заехала ў партал, яна разлік на тое, што яна роўна заедзе ў партал і роўна вылеціць з партала. Як зрабіць так, каб машына роўна заехала ў партал у самы апошні момант? Можа мне дадаць вось тут вось такую хреньку? Так, давайте-ка вось гэта мы прыбяром. Так. Вось так, вось так. Вось так і вось так. Што наконт вось такой канструкцыі? Каб яна ў канцы пад'язджала і выраўнівалася яшчэ. Каб яна роўненька магла заехаць. Не, занадта доўга. Зараз адзін аднаму просто перашкаджае будуць у гэтай... Можа, выйдзеце, нехта падпіхне, не? Ну, калі ласка, ну давайте. Вам крыху тут. Амаль. Просто выйди, чел у першай, просто выйди, блин, это самое, подтолкни сзаду. Все нормально будет. Блин, ладно. Вот так зробим. Подшивают, ну. Расслабились на працы. І вось зноў, ён падскоквае ў канцы, і гэта не тое, што мне патрэбна. І гэта ён губляе інерцыю і просто падае ўніз. І гэта не тое, што патрэбна. Яны просто топяцца тады. Вось яны ўдваіх? Так, гэта лухта. Пачакайце-ка, я яшчэ памылку зрабіў. І яно вось так патрэбна, каб яно больш устойліва было. Вось, гэта моя памылка была. Мы зараз на якім узроўні? 1033, по-моему. Люта. Праблема, карацей. З таго, што ён доўга едзе, ім патрэбна як мага хутчэй трапляць, куды патрэбна. Блин. 31, пардон, я нешта падумаў, што 33, 31 у нас. Я зверху спрабаваў, я спрабаваў знізу, і я не разумею, што бы мне такого прыдумаць з імі. О, чакайце-ка, першы праляцеў. Другі праляцеў. Атрымалася, ну амаль. Тое, што 2 апынулася ў кіслаце, гэта не лічыцца. У мяне атрымалася. Але тое, што я хацеў, у мяне атрымалася, чат. Усё ў парадку. Усё на месцы. Так. Ёсць. Мне припадаецца, зламаецца проста ад вагі. Атрымалася. Просто яно настолькі міліметрова неяк атрымліваецца, што мне не падабаецца нават. Так. Вось так зробім. Вось так. Гэта апоры дадатковыя, каб яно магло... Так, вось, гэта не дацягнецца. Гэта дадатковыя апоры, каб размеркаваць трохі энергію, але божух на вожух. Якая праблема з энергіяй тут?
І не аперціся яшчэ нідзе. Яно толькі больш цяжкае становіцца з кожным разам. Можа неяк смягчыць просто удар. Але самае асноўнае мне атрымалася. Вось самае складанае, што мне было. Так, трымаецца ад першага. Другі вытрымала. Зараз трымаецца. Уі, глядзіце. Усё, віншую. Неймаверна, неймаверна. 32. Подбегание запуску. Что? Подбегание запуску, стены, подкидывание. Добрым. Зразумеў. Пытанняў няма. Мне патрэбна будаваць штукі, якія не дазваляюць ему лятаць наверх. А вяроўкі я магу будаваць скрозь гэтую штуку? Не магу. Добра, зразумеў, то бок супер складаная хрень, каб яно просто заставалася на зямлі кожны раз. Глядзіце, я зараз зраблю... Ой, не тое. Ну, в прынцыпе, можна вяроўкамі. Вось так. Я зараз зраблю... Вось такую штуку. Раз. Вось такую штуку. Два. І гэта будзе моя апора на потым. Пакуль прыбіраю ўсё астатняе, гэта будзе моя просто аснова. Так, далей. Устойлівая хрень вось тут. Устойлівая хрень вось тут. Далей мы ідзем, робім. Я жадаю зрабіць арачкі на арачках. Але справа ў тым, самае цікавае тут справа ў тым, што бачыце вось гэтую хрень. Тут няма дзе масту аперэцца. То бок, ну, гэта, які бы мост я не будаваў, ён будзе спрабаваць упасці. І гэта праблемка. Але, калі працягваць канструкцыю далей і рабіць трохкутнічкі, мы можам дацягнуцца да майго таго лайфхака. Так. Ось так. Які будзе даволі моцна упіраць... Ды, што ты будзеш... Ён не можа так рабіць. Окей. Ладно. Хоп. Хоп. І зараз дацягнемся туды. Ён будзе на маёй кропкай устойлівасці просто. Это моя арачка дадатковая. Цудоўна. Так, тут у нас мост. Тут у нас мост, які мы зараз дабудуем. Тыц, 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 тыц. І вось гэта ўсё таксама масток. Глядзім. Ён трымаецца, але пытанне яшчэ. Оп. Ён... Ага. Ау. Ладно. Я не разлічыў, што яна настолькі настойліва будзе біць. Таму давайте вось так зробім і вось так. Нормально. Там штука... А што я там зрабіў не так? Так. Гэта нам патрабуе яшчэ дадатковага блоку. Просто з-за сваёй вагі яно спрабуе тыпу ўніз пайсці, так? Давайте тады вось так. І далей будзем ісці вось так. Просто каб яно не выехала з гэтай лакацыі. Вось так. Што тут змянілася? Ага, эта штука ламаецца. Вось так? Не, усё яшчэ размяркоўвае няправільна. Як бы цябе так нармальна размеркаваць? Блин, я не ўпэўнены, што мы гэты ўзровень паспеем. Ужо трэба паскончваць. Хутка пойдзем рэйдзіць. Праблема вось тут. Таму што упор нармальна не працуе. Во, размеркаванне просто не шло нормально. Вось у чым праблема. Все астатняе нормально. Так, эта штука амаль вытрымала. Яна ад удара зламалася. Што я магу яшчэ? Так.
Каб я трошки падмацоўвала. Ось эту трубу трэба было яшчэ паставіць. Так, вот я адразу ўжо і зраблю. Просто над удара ціска просто ламаецца. Набег на Рудзі. Зараз будзе, так? Зараз будзе набег на Рудзі. Рудзі будзе. Калі там, можа, яшчэ, праўда, хто ёсць. Так, вось ён вываліваецца, але тут каб здам. Чат. Вось тут і пакуль я дабудую гэтую штуку, ўжо трэба будзе ісці, я не паспею. Чат, давайте ляцець у рейд, бо рэальна ўжо трэба адвалівацца. І гляджу, хто ў нас ёсць. Просто калі ёсць хтосьці яшчэ ў нас, мы на Рудзі даволі часта бегаем, набегі робім. Так, зараз нікога няма, акрамя радыёголас, але каму цікава, гэта ён 24/7 круціцца. Добра, ляцім да Рудзі. Тады. На гэтым я буду скончваць. Так, захавацца патрэбна, захаваць канструкцыю. Ячэйка 1, ось, няхай будзе. Я не ведаю, гэта што я зрабіў, я захаваў кудысьці. Яшчэ калі што па гульні, і далей ідзе ўсё складаней, кожны ўзровень прям з напружаннем ідзе. Нешта прям зусім непроста. Я вас адпраўляю ў рэйд. Вам я жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Рудзі зараз у Mouse PI for Hire, Private Investigator, дэтэктыў карацей. Падсучныя мышыны. Добранька. Улятаем, пабачымся. Апошняе, перад тым, як я вас адпраўлю. Мы заўтра гуляем у Нэнсі Дрю. У панядзелак мы гуляем у DOS 2. А у аўторак мы будзем гуляць пару лекцый, а гэта значыць, што гульня на аўторак абіраецца выпадкова і абірацца яна будзе заўтра. То бок, замест таго, каб заўтра у нас галасаванне было на чацвер, ну, рулетка была на чацвер, яна будзе на аўторак. У аўторак мы будзем на сераду браць рулетку, у сераду мы будзем браць на чацвер, і далей мы вяртаемся ў звычайны расклад. Адзінае, што ну, вось 2 дні у нас будзе яшчэ дадатковых па рулетцы. Сачыце за гульнямі на вылет, бо кожны раз, калі мы круцім рулетку альбо галасуем, то у нас штосьці прыбіраецца яшчэ са спісу. Будзем назіраць за гэтым. Добранька. І адпраўляю рэйд. Жадаю вам добрага дня, паляцелі.